Вітаю ўсіх. Добры дзень, добрай пятніцы. Мы дабраліся да пятнічнага стрыма на гэтым тыдні, дайце-ка момант, зараз усё па гуку пераправерыць. Чым займаемся сёння? Сёння гуляем у... Так, мне ж мне падаецца, гульня ціхаватая, не? Яшчэ паглядзім. Ну так, музычка на высокай ноце, так? Яна ўжо падзацішана, давайте, можа, вось так зраблю. Вось. Чым сёння займаемся? Сёння гуляем у Divinity Original Sin 2, і гэта гульня, якую я пачынаў ужо не ведаю колькі разоў, просто гіганцкую колькасць разоў, абсурдна гіганцкую. Каб вы разумелі, я Skyrim менш пачынаў, чым гэтую гульню. А калі вы ведаеце, як бывае са Skyrim'ом, то вы разумееце, наколькі дрэнна ўсё, так? Вось. Якая справа? Гульня сюжэтная, то бок мы праходзім спачатку, ну, мы ідзем па актах, скажем так, па вялікіх кавалках, і пачынаецца наша гісторыя у турме, скажем так, востраве турме, з якога нам наша мэта збегчы. Вось, я пачынаў гуляць у гульню, калі яна яшчэ была ў раннім доступе, а ў раннім доступе ў Larian Studios, гэта, дарэчы, тыя ж самыя, хто зрабілі Baldur's Gate 3, каб вам было зразумела. У прынцыпе, так, я трохі грамчэй зрабіў, і мне падаецца нармальна ўжо. Вось, для тых, хто не ведаў, гэта тая ж самая студыя, што зрабіла Baldur's Gate 3, і таму, калі вы будзеце бачыць, што яна чымсьці падобная на Baldur's Gate 3, не здзіўляйцеся. Вось, яны зрабілі ў сваім стылі, і шчыра я ім удзячны за гэта, таму што робяць яны файна. Вось, і як у іх выглядае працэс распрацоўкі? Яны адпраўляюць гульню за некалькі гадоў у ранні доступ, то бок Baldur's Gate выйшаў, насамрэч, у ранні доступ значна раней, чым ён выйшаў афіцыйна. Вось, і такім чынам вы, калі набываеце гульню, вы удзельнічаеце ў працэсе распрацоўкі, то бок яны збіраюць фідбэк і як бы робяць гульню лепей па водгуках тых гульцоў, якія удзельнічаюць. Пры гэтым вы таксама яшчэ, як бы плаціце менш, звычайна, пры раннім доступе ў іх, і як бы плаціце за гульню, якая потым будзе каштаваць даражэй. Вось. Divinity Original Sin 2 я набыў таму, што мне вельмі спадабалася першая частка. Не памятаю, ці прайшоў я першую частку, зараз я задумваюся. Можа быць, я не дапрайшоў зусім трохі першую частку, але другую частку я дакладна не прайшоў. Мне вельмі складана зараз перажыць гэты першы востраў, таму што я яго праходзіў столькі разоў. Калі гульня ў раннім доступе ў Larian Studios абнаўляецца, то змяняецца першы акт, пачатак гульні вельмі моцна змяняецца. І даволі доўга у вас першы акт гэта, па сутнасці, адзінае, што ёсць у гульне. Вось, то бок вы не можаце як бы прайсці далей за яго. І вось гэты першы акт, можна сказаць, вось на гэтым востраве, ён як бы змяніўся вельмі моцна. І ў мяне зараз у галаве мешаніна з усіх версій, якімі ён быў. Наколькі я памятаю, па-моему, у адной версіі ўвогуле гэта быў не вострава ніякі. Я зараз магу прыдумваць, але мне падаецца, у самых ранніх ітэрацыях гэта было трошкі пра іншае. Па тыпу, вы за іншай мэтай увогуле, альбо вы за іншай мэтай на гэты востраў адправіліся, альбо што. Карацей, гісторыя была іншая. Вось. Але гуляць мы будзем, зараз адпраўляемся тады ў Ревелон, сусвет Divinity, і будзем глядзець катсцэначкі. Так, мне ж патрэбна персанажа стварыць, я аж забыўся, самае важнае ў гэтым. Так. Давайте рэжым класічны, няхай будзе. Самый стандартный экспириенс. Так. Зараз оно мне нечто подвыкинуло. Так. Тут ёсць, як і ў Baldur's Gate, калі вы гулялі ў Baldur's Gate. Тут працуе трошкі сістэма таго, што вы можете ўзяць гатовых персанажаў і можете стварыць свайго. Ёсць стандартныя персанажы, якія ёсць у гэтай гісторыі, у іх свая прадгісторыя. І, у прынцыпе, самая, як бы такая... Калі вы гуляеце за гэтых персанажаў, у вас рэальна раскрываецца іх сюжэтны квест. Там, і асабістыя падзеі за гэтага персанажа, і, карацей, ёсць сваё, так? Альтэрнатывай можна, то бок узяць, напрыклад, не ведаю, Лоіс, так? Вось, і тады мы будзем як бы ведаць яе падзеі і яе праблемы, так, і мы будзем раскрываць яе сюжэтку. Гэта даволі цікава гуляць за падрыхтаванага персанажа у гэтай гульне. Вось, але я сёння ствару хутчэй за ўсё кастомнага,
Вось, і, ну і, да речі, яны могуць быць любым класам, якім мы толькі пажадаем, так? Вось. Ствару можа хоць свайго персанажа, і мы будзем праходзіць як бы сюжэтку, будзем збіраць сабе памяці вось гэтых падрыхтаваных персанажаў. Вось. Хаця, ну, гатовы персонаж круты. Вось. У Baldur's Gate 3 нейк наадварот, па тыпу, ты жадаеш больш узяць персонажа ў сабе ў паце, то бок ты жадаеш не за кастомнага персонажа згуляць, а за у ідэале гуляць за нейкага свайго. Вось. Так. Раса. Эльфы, людзі, дворфы, яшчуркі. Undead Dwarf, Undead Elf. Ну, вось, паглядзіце, які прыгажуны. Так, і ўсё, ў прынцыпе. У мяне толькі ёсць варыянт Undeada на гэтага жа. З Undeadам ёсць трошкі невялічкая праблема. З табой жывыя не вельмі жадаюць гандляваць. І можа атрымацца такая абсурдная сітуацыя, што, ў прынцыпе, вы будзеце спрабаваць пазбягаць любых камунікацый, альбо вам прыйдзецца паўнасцю апрануцца ў даспех, які вас закрые, каб было незразумела, хто там увогуле. Так. Давайте, будзе нешта. Блин, а можа стандартнага ўсё ж такі ўзяць? Я проста іх гісторыі памятаю. Вось, і у прынцыпе, іх гісторыі даволі цікавыя. Я вось не памятаю толькі гісторыю Біст. Ну, вось гэтага капітана, ну, марскога воўка. Так. Давайте ўсё ж такі свайго. Паглядзім, будзе назіраць збоку гэта. Будзе, няхай будзе чалавек. З здольнасцямі. Па сутнасці без розніцы каго браць. Ну, я шчыра скажу, як бы глобальна нам пофіг. Вось, усе класы нармальна, файна. Усе класы вам патрэбны, там з-за таго, як працуе баявая сістэма. Вось, я не памятаю ўсіх нюансаў. Вось, але памятаю, што пра браню магічную, пра фізічную браню вось гэты прыкал даст. Гульні, гэта, дарэчы, ну, даволі крута, як бы. То бок, гульня робіць так, што вы не проста носіце пашкоджанні, як бы, цэлі, і пакуль яе ХП не упадзе на нуля, яно, як бы, так і працуе тут. Але перад тым, большасць ворагаў будзе мець розныя тыпы брані, і яна можа мець як збалансаваны тып брані, то бок, адначасовы, і шмат фізічнай, і шмат магічнай, але вы будзеце жадаць, з-за таго, што будзеце сустракаць розных ворагаў, вы будзеце жадаць мець розныя варыянты сабе. Мы можам, давайте самае простае, будзем проста рыцарам. І біць у твар. Вось такім файтарам, карацей. Будзе самае такое без фантазіі, карацей, у нас. Нам прапануе імя Сандер. Ну, у нас, вядома, імя будзе не Сандер, а Энгрі Ралеф. Так. Знешні выгляд. Што? Там па сутнасці без розніцы. Набор твараў. Вітаем яго па-дзерзкі. Дзіўнае пытанне, ці ё ў гульні морква? Я не памятаю. І у мяне, шчыра, у той жа момант, калі я кажу, што мне ўжо здзяўбаў гэты пачатак гульні, я не вельмі памятаю яго. Вось гэта дзіўна, так? Як бы, я памятаю усе лакацыі, якія ў якім парадку яны прыкладна будуць, але, ведаеце, ну, і вось нюансы сусвета... дарэчы, нюансы сусвета будзе кабзда. Ну, па тыпу, я ўвогуле не ведаю сусвета. Не ведаю, не гледзячы на то, што я ў Divinity гуляў, у другі Divinity гуляў. Сюжэт я памятаю прыкладна, я памятаю праблему пра гэтых самых, пра крыніцу памятаю, то бок, ну, гэта такая штука. А вось якія нюансы сусвета, ці ёсць там морква ў гэтым сусвеце, ці не, я табе не адкажу. Вось. Калі ўжо пытанне такое, па тыпу, мелкіх штук, то не. Я не самый лепшы чалавек па лору Divinity і яго сусвету. Что у нас за святло есть? Да, ладно, давайте такие. Борода. Не. Альбо борода. Альбо не. Не. Не, без бороды пойдем. Ладно, халя разъем.
Пресеты. Адразу гатовыя білды. Ну вось у нас файтера, якога я візуальна абраў. У чым прыкалдэс? У нас зноў жа ёсць розныя як бы здольнасці, і пры гэтым усе ў прынцыпе трошкі такія магіі фігачаць. Ну то бок нават файтера, у яго ёсць трохі сваё па тыпу здольнасці да невялічкай магіі, напрыклад, пакрыць сябе бяры сюжэтнага. Ладно, раз уж ты прасоўвала, то тады будзе сюжэтна. Так. Калі сюжэтнага. Давайте Фейна. У Фейна самая, мне падаецца, мне больш за ўсё падабаецца гісторыя Фейна, але просто таму што яна такая па тыпу ён больш за ўсё дарваны ад сусвета. Морква ёсць. У нас пайшлі важныя адказы на важныя пытанні. Давайте за Фейна тады. Так. Калі ўжо пресеты браць. Фейн насамрэч такі чел просты. Ён давайте коротко, так. Тут апісанне ёсць, так, і ў прынцыпе, па ідэі, гэта ўсё, што вы ведаеце пра гэты сусвет, калі вы пачынаеце, але я вам раскажу трошкі больш. Расказваю, калі я кажу нешта неправільна, калі ласка выпраўляйце, таму што гуляў я шмат разоў, даўно, і шмат чаго змянілася. І у мяне мешаніна поўная, і плюс я дрэнна ведаю лор. Я вельмі дрэнна ведаю лор гэтай гульні. Я першую гульню прайшоў, альбо амаль прайшоў, я не памятаю дакладна. Вось, поўнасцю абсалютна не разумеючы сусвета. Ну, то бок, хто каму чаго павінны. Фейн, напісана, вы прачнуліся, і ваш сусвет знік. Апошняе з вашага віда вы хаваецеся за магічнай маскай, шукаючы праўду наконт гісторыі, пра гісторыю, якую ўжо ніхто і не памятае. Фейн, увогуле, гэта не зусім андед. Гэта па тыпу раса, якая была вельмі-вельмі даўно. І мы, рэальна прапусцілі невядома колькі часу. То бок, Фейн, па-мойму... Слухайте, я зараз магу памыляцца. Па-мойму, ён увогуле па тыпу паміж падзеямі першай і другой, гэта не паміж першай і другой гульнёй прайшло шмат-шмат падзей, так? Ён часам не мае далучэння да першай часткі, не? Я вось зараз у мяне нейкі такія вось усполахі, штосьці там Браксус Рекс, нешта такое, чел быў, і вось, па-мойму, ён звязаны з ім, не? Divine Divinity гэта штосьці звязанае з гэтай гульнёй. Divine Divinity гэта звязана з гульнёй? Так, гэта звязана, гэта адзін сусвет. Divine Divinity ёсць. Так, і Фейн у выніку у нас як бы андед, які скокнуў у часе. Яго няма ў першай частцы, я пра яго гісторыю. Ён па тыпу быў яшчэ ў часы Браксуса Рекса, па-мойму, я забыўся, як нейкі мудак, які бясконца ўзнікае ў гульні, па тыпу і ў першай частцы, і быў там, па-мойму, Divine Divinity, карацей, такая, па тыпу, фігура гістарычная тут. Я зноў жа, я сусвет веду вельмі дрэнна. Я выбачаюся, калі гэта сам. Давайте пакінем яму Фейн, таму што ён Фейн. Баявы маг. Што ў нас? А давайте баявы маг. Чаму бы не, правильно? Будем магіяй страляцца. Знешні выгляд. Валасы. О, блин, я не ведаў, што у Фейна можна наладжваць твар. Ху-ху-ху. Ну, вы бачце, з-за таго, што гэта будзе... Я не ўпэўнены, ці будзе гэта поўнае праходжанне, і я буду зараз хернёй страдаць. Во. Вы паглядзіце, а? Блін, мне падабаецца. Во, ну вы паглядзіце, які прыгажун. Во, вось Фейн будзе. Фейн існаваў у той час, але пра яго ніхто не ведаў. Вось гэта... Ну, так. Іракез, на жаль, іракеза няма. Гэта самае бліжэйшае да іракеза, што я магу зрабіць. І будзем рудымі. Во, ну вы паглядзіце, які прыгажун. Альбо нейкі проста пасвятлей. О, не, вось так будзе.
Многі бы спадабаліся, ну так, ён там касцісты такі. О, цудоўна, і будзем, карацей, гэтым самым баявым магам. Вось ён пресет. А я магу там змяняць? Так, магу. Не вельмі важна, так? Пачакайце, баявы маг гэта у нас... гэта па тыпу... Не, гэта трохі не тое. Баявы маг гэта змяшаны ваяр бліжняга бою і магія, так? Не. Трохі больш спецыялізавана зробім. Інквізітар. Не. Метаморф, да рэчы, я не памятаю, я збіраў метаморфаў, даволі прыкалдасны білд. Тут, як глядзіце, як працуе. Тут у вас, у прынцыпе, усе скілы адрозніваюцца на тое, чым яны носяць пашкоджанне. Магіяй альбо гэтым самым, альбо фізікай, так? Але магчымасць сумяшчаць элементы, напрыклад, гэта ачмурэннейшая просто. Ну, у Baldur's Gate гэтага няма сістэмы, яна, вось, у Divinity, у першай, другой частцы, гэта самая весёлая частка гульні. Вы бахнулі гэта самае. У вас была... Выкинули заклён вады, так? Вы гэтую ваду замарозілі, можна паслізнуцца. Вы гэтую гэтую ваду размарозілі фаерболам, і яна ператварылася ў пару. Пара паднялася ў воблачка. Вы бахнулі маланкай у гэтае воблачка, яно херачыцца электрычнасцю ў гэтае воблачка. Ну, разумееце. То бок, ну, вы сумяшчаеце розныя элементы, і ў гэтым як бы вельмі крутая баявая сістэма, але я зараз толькі пра магію. Фізічная дазваляе розныя станы кантролі, там, рыўкі. І метаморф, гэта вы сябе пераўтвараеце заўсёды, і такім чынам даеце сабе магчымасці, якіх у вас не было ў вашага персанажа. Вось. Што б такое зрабіць з нас? Я думаю, ўсё ж такі па тыпу як мага, вось візард ёсць, як візард. У яго просто базавыя здольнасці неяк даны, можа быць, замяніць магу. Ну мне спачатку даецца толькі зямля і агонь. Вялізны відэльц. Ну, і гэта ўсё, знешні выгляд, не арыентуйцеся на яго. Ён літаральна, мы што апранем, то апранем. Мы можа апранаць любую броню. Ну, наколькі памятаю, абмежавання на броню няма. Просто вы ходзіце ў тым, што вам падабаецца. Вы можете ў цяжкай броні ўсе бегаць. То бок і фантазія як бы не абмежаваная ў гэтым сэнсе. Просто калі вы апрануты ў магію, напрыклад, калі вы апранаеце ў асноўным вопратку такую плана, ну, як для чараўніка, то у вас будзе больш абарона ад магіі. Але не будзе фізічнай абароны. У вас у выніку вам патрэбна балансаваць. Абмежаванні па броне толькі па сіле, вось. Вось ён адказ, карацей. Ну, давайте вось такі. Дадатковыя здольнасці. Так, што? Civil abilities, бла-бла-бла, я гэта ведаю. Мы абавязкова... я не магу ўзяць... Слухайце. Так, гэта ўсё прыбіраем. Пофіг. Дзе размова з жывёламі? У гэтай гульне. Альбо гэта потым. Гэта ў талентах. Так, размова з жывёламі. Па-па-па-па-па-пам. Torture, Strange, Savage, Pet Pal. Вось. Усё, размова з жывёламі гэта самы асноўны перк, які патрэбны ўвогуле ў гульне. Вам усё больш нічога не патрэбна ў гэтай гульне. Размовы з жывёламі тут просто без гэтага ніяк. Так, я нейкую херню зараз зрабіў. Там геамансер, піракінез. Ну, давайте геамансер будзе піракінез, таму што там будзе атрута, а атрута можна падпаліваць. У прынцыпе, для пачатка неблагая камбінацыя. Вось, што ў нас яшчэ? Лормастер, не памятаю, што ён робіць. Па-мойму, прадметы мы... ідэнтыфікую ворагаў і прадметы. Абмен... Так, усё гэта, ў прынцыпе, карысна. Тэлекінез вельмі зручна, хрень, каб скрасці рэчы. Ачмурэннейшая просто. Так. Ускрыццё замкоў і красціся. Ну, давайте лормастера. У нас ўсё ж такі фантазія візарда, правильно? Давайте ў яго трохі. Хаця у вас можа быць любая камбінацыя, абсолютно не абмежаваная. Оріджины, Сколар і Містик. А я не магу іх прыбіраць, таму што гэта... Так, з-за таго, што мы Фейн, я не магу прыбраць яго гэту самую прадгісторыю, я не магу замяніць яе.
Divinity Original Sin 2, пэўна, адзіная гульня, дзе шаломы на жанчынах выглядаюць ачмурэнна, асабліва на эльфійках. Я шчыра не памятаю. Я памятаю, у мяне я гуляў за вось эльфійку, якая там з гісторыя забыўся, як яна. Ось. Там у нас была у выбары. І я не памятаю, я, па-моему, шаломы заўсёды адключаў. Я даволі часта гуляў за чырвонага прынца. Чырвоны прынц, калі што, ён даволі адэкватны, калі вы за яго гуляеце. Калі не вы за яго гуляеце, то, ну, па тыпу, ён неадэкват. Я гавару не толькі пра NPC, калі ён проста NPC. Я кажу яшчэ пра той варыянт, калі за яго іншы гулец гуляе. Я пачынаў гэтую гульню з іншымі гульцамі і некалькі разоў, і кожны раз нейкая капзда была. Дарэчы, першы Divinity Original Sin я гуляў з сябрам, ачмурэнна праходзілася. У адрозненне ад другой. Так, самое важное, обрать музычку. Ось давайте тамбуру возьмем. Нехай яна буде. Ось я заўсёды выключаю. Тут выпадкова мне паглядзела, і гэта ж прыгажосць. Ну, окей. Я хутчэй за ўсё эльфійку буду браць у паці, так што паглядзім на ёй. Так, папярэджванне. У мяне не ўсе пункты выкарыстаны. У сэнсе не ўсе пункты выкарыстаны. Якія ў мяне пункты не выкарыстаны? Скілы, здольнасці я не забраў. Так, Dart, Contamination. Haste гэта не тое. Ignition. Это, вось, агеньчыкі. Давайте вось гэта. Вось такая камбінацыя будзе. І. Я ж не на высокай складанасці гуляю, ну тады нормально. Таму што на высокай складанасці там вельмі важны білд нармальна зрабіць адразу, таму што у вас пачатку даволі складана. Пачаткі, вось калі вы гуляеце на высокіх складанасцях, пачаткі ў РПГшках звычайна самыя складаныя. То бок вы з-за таго, што вы лезеце, як бы у вас, ну, абмежавана здольнасці, і вы яшчэ не насбіраліся рознага, і не можаце апцыянальныя штукі розныя пазбіраць, то вы ў выніку вам складана. Вам трэба выжыць у пачатку. Так. Давайте хуткасць возьмем. Няхай. Няхай так будзе. Так. Гулять за андеда, бла-бла-бла. Ну все. Поехали. It all happened like I knew it would. A single drop of source magic. And like flies to honey, the monsters swarmed. The rebel panicked. The carnage began. And the magisters pointed their fingers at me. Я не памятаю. Я не памятаю гэтай кат-сцэны. Яна не такая была, калі я апошні раз гуляў. Окей. Гэта ад яе твару расказваецца зараз кат-сцэна гэта. Окей, у мяне зусім іншыя ўспаміны. But instead I became part of their story. Калі яшчэ за мага, я дагэтуль памятаю, як цікава гуляў усё Neverwinter Nights за чараўніка, выкарыстаў заклён і бяжы. Тут скажу, заклёны і магія гэта вельмі звычайная штука. Тут нават, можна сказаць, ваяры, рыцары, у прынцыпе, такія ж заклёншчыкі, проста іншы тыпу магіі. Седатыўная хутка з нас сыйдзе. Магістр Сіван. Добра, паразмаўляем. Пачынаемся. То бок вось гэтае месца, дзе... Давай, выпусці мяне.
У прынцыпе, адсюль і пачынаецца як бы гісторыя, і тут калі вы можете, калі вы гуляеце ў чатырох, вы тут у чатырох і абуджаецеся. У нас тут і чэрап з намі. Дарэчы, можа быць ён на морці спасылачка, я бы не здзівіўся. На Broken Sword 1 адпраўляецца 1000. Вось. Магія тут не абмежаваная, то бок у вас няма маны, у вас ёсць толькі пункты дзеяння. Вы па сутнасці сваёй як бы усе магіі. Ну, я кажу, яна такая сістэма высокай магіі, скажем так, высокая фэнтэзі. Шмат магіі, усе кастуюць, усе нешта скочуць, як маньякі, ну, вось такое. Вось, з элементамі круцяць, гэта нармальна. І вось размаўляючы чэрап просто так. А, пачакайце-ка, з чэрапам не ўсе, па-мойму, персонажы могуць паразмаўляць. Калі б мне была маска, каб схаваць мае косткі, я таксама, як у цябе, магчыма, я бы ўсё яшчэ хадзіў сёння. Адкуль ты ўзяў яе? Я ўпэўнены, няма такіх шмат у гэтым сусвеце. Распавесці яму, што ты зрабіў яе самастойна, выкарыстоўваючы штуку, ну, інструмент, каб здымаць твары з смяротных. Это... Гэта факт? А твой голас? Ты што, адрэзаў іх яго ад іх таксама? Я ніколі не чуў такіх прыгожых тонаў ад такога прыгожага голаса ад проста нагога чэрапа. Прызнаць, што твой голас гэта трошкі хітрык. Твае словы і тон праецыруюцца напрямую ў розумы іншых. Гэта ў нас асабістасці нашага Фейна. Аднак, табе лепей усё ж такі трымаць гэтую маску на сябе. Жывыя не вельмі любяць бачыць сваю будучыню, якая будзе на іх глядзець. Так, наша маска, глядзіце, якая справа. У Фейна ёсць масачка, якая ператварае яго для іншых, як бы, у знешні выгляд іншых рас. То бок мы можам змяняць свой, у нас 1000 твараў, можна сказаць. Вось, полімор. І мы расавыя таленты і здольнасці можам змяняць такім чынам. Штосьці змянілася. Вы, гэта вы, але больш. Вы іншыя, але ў той же самы момант не. Вы глядзіце на свае рукі, на свой жывот, на свае ногі. Плоть, якую вы не ведаеце. Стварылася ў незвядомыя кшталты. Вы... Так, вы дрымаецеся за твою як гэта... балючую галаву, калі іншыя спаміны і мудрасці змешваюцца з вашымі. Ну, карацей, у нас новы знешні выгляд. А што там за расавыя здольнасці? Я не памятаю. Так, расавыя, блин, а што у нас? Бартер, мне падаецца, вось он даецца. Ад... Страсці? Не. Гэта што ў нас? Не. Я не памятаю такога. Пра спойлеры, каго плануеш браць у каманду? Спойлераў, вы бачыце, са спойлерамі будзе вельмі дзіўна, так? Я магу вам заспойлерыць таго, чаго няма ў гульне. Добра? Ну, то бок, выбачаюся адразу. Па-першае, і памяць падводзіць. Ну, у сэнсе таго, што, блин, мешаніна ведаў, так? Я яшчэ і памятаю гульню дрэнна. Я дрэнна ведаю лор. Я просто ніколі яго не ведаў, насамрэч. І зараз наконт персонажаў. Мы возьмем, хутчэй за ўсё, эльфійку. Я жадаю паглядзець на канфлікт з чырвоным прынцам, таму мы возьмем і чырвонага прынца. І у нас 4 персонажа, трэба апошняга ўзяць. Мы можам узяць, у нас варыянт... Лора, карацей, магічка, у якой дэмон, ну, карацей, ладно. Ладно, давайте спойлер. У яе ў галаве сядзіць іншая істота, вось яе возьмем, хутчэй за ўсё. У яе цікавая гісторыя. Ну, у нас абмежавана, мы можам выкінуць кагось, напрыклад, чырвонага прынца, замяніць на, не ведаю, на дворфа, якога я ніколі, па-мойму, не браў у паці, так і не ведаю яго. Я за яго гуляў, а у паці не браў. Вось. Альбо мы можам узяць гэтую, як яна? Блин, апошні у нас. Ібн хтосьці там чалавек такі, наёмнік. Я яго гісторыю таксама дрэнна памятаю.
Так, хто ще Доктор Стрендж? Ну, ось. Дайте-ка момент, зараз вам котик буде. А то що ви без котика сидите? Правильно? Іфана, нагадай, хто гэта? Іфан гэта чалавек, так? Іфан Ібн нешта там, правильно? Так, до речі, маску ми апранули, але можемо її зняти. Нам якби саме головне ми вже зробили. Правильно, вона ж нічого не дає. А, я можу її просто приховати, правильно? Просто коли я її здимаю, по-моєму, я перетвораюся знову у шкелета. Так, я перетвораюся знову у шкелета. Мені треба її носити на голові, щоб виглядати по-іншому. Так, ховаємо її. Перетворяємося в чоловіка. Ось. Ми не саме звичайна істота, то бок тільки Іфан, ой, Іфан, боже, да, Фейн. То бок ми, як персонаж, ось гэты з прадгісторыі, толькі мы маем доступ до гэтай маски, якая дазваляе нам хаваць наш знешні выгляд. Калі вы будете гуляць просто за андеда, то вы ні халер не побачите такого. Вы будете просто звычайным андедам, які будзе хавацца ад іншых. Людзі будуць з вами не вельмі... Так, а зрабіце яшчуркай. Давай яшчуркай. Давай, чому бы не. Так, Лизард. Оп. І ми яшчурка. Ну, вы як вы разумееце, я ж кажу, у меня лутагоблин просто 100-го ўзроўня, я не могу просто мимо ўсяго праходзіць. Мы будем усялякую лухту красці. У сэнсе зачынена. У сэнсе зачынена. А, вось па гэтай трэба ісці. Пачакайце-ка, яно па-іншаму раней. А, яна змянілася таксама. Так, это можна пакінуць туторыял. То бок я магу прапусціць туторыял зараз? А пачакайце-ка, а калі я не маю магчымасці узламваць дзверы, то як я павінен праходзіць? Карабель змяніўся, я не памятаю такого карабля. У мяне DLC, магчыма. У мяне прадзаказ. Ну, па тыпу, прадзаказаная гульня даўным-даўно, там Deluxe Edition нейкі. Мы не можам гэта ўзламаць. Я магу туторыял адразу прапусціць, але тут жанчына дзе? Ну, па тыпу, раней, каб вы ведалі, гэта месца выглядала наступным чынам. Вось гэтая ўся, вось гэтая частка нармальная заставалася, так? Вось. І атрымліваецца, там быў пад'ём, такой пастаментик невялічкі тут, і атрымліваецца, было дзве лесвіцы, якія, вось, падобныя на гэта, якія вялі трохі вышэй на гэты пастамент. На пастаменце стаяла тая жанчына, якая нас абудзіла, і мы з ёй размаўлялі. Перадамову дае нейкія бонусы? Магчыма. Ну, просто я па тыпу максімальны пак нейкі набываў тады яшчэ. Вось. У мяне зараз менюшка, у менюшцы галоўнай нейкай халеры паказвае, што ў мяне па тыпу адчынена шмат рознай халеры. Я не ведаю, што за яна. Далей будзе жанчын, далей я прайсці не магу. Разумееце? Я зараз тут трохі абсурдная сітуацыя, як бы... Мне няма з кім паразмаўляць, я не магу адсюль выйсці. А, вось гэтай дзверы можна адчыніць. Усё, зразумеў. Забейте, я просто дурны. Глядите, у нас есть перк размовы с жывёлками. А яна бачыць скрозь мою гэту самую... ну, як гэта, яна бачыць скрозь мой, як яна, карацей, ілюзію скрозь мою, вось. Не так, не то, каб шмяць мяса на твоих костках, так? Бэ. Так. Тыркнуть у живот своим носком, ну, по типу носком ноги. Так. А значит, что и так само не то, каб что на ёй значно больше мяса на ёй, чем на вас. Слушайте, а у нас же есть... Не, ладно, я не буду активовать... Вы бачите, я не буду активовать Twitch интеграцию. Я сам трохи уезжаю то, что отбывается.
Давайте. It's all, but look at the flies. Ban wisdom. Flies know when a creature will die. And it's around your head they're buzzing, not mine. А ё-моё. Паглядзіце на гэтых мошак. Мудрасць амбара. Гэтыя мошкі лётаюць накол істоты, якая памрэ. І гэта не наконт не вакол маёй галавы яны лётаюць. With two shakes of her stumpy tail, the sheep turns away from you to peruse her hay-filled manger. Окей, ну яго працягваю. Авечка. Авечка прадказальніца мне усяго дрэннага. Дзякуй табе вялікі, блін. Оп, яйкі скралі. Did you expect a needle? Ключик. Оп. А там у нас амбар. Окей, добра. Ну, як ви зрозумілі, тут все, що ляжить, воно все йде нам у інвентар. Ну. Лист. А я могу його прочитати, не забираючи? Питається, ні. Так. Загады... А, не буду. Я, бачите, я не настрою нотатки читать. Яблочко. Иди в инвентарь, малайчина. И это на продаж пойдет. О, ножичек. Усё, мы узброенные и опасные. Небяспека — мое другое имя. Блин, зачинено. Я могу это взломать? А я не могу на голову себе нічого начапіць, у мяне ж маска. Як толькі маску я здымаю, то адразу знікае моя гэтая маскіроўка. Я калі поўнасцю апрануся, ну вось калі будзе поўнасцю вопратка нармальная, ну то я буду поўнасцю закрыты, то мне нармальна атрымаецца. Ну я магу. В сэнсе, open. Open, у мяне ёсць ключ. У сэнсе? Это по типу я туды не могу трапіць, так? А, не, пачакайце-ка, можа быць я з іншага... А я ж там націснуў, так? Калі мы ствараем ілюзію, то у нас няма зубцаў і кіпцюроў яшчаркі. Ёсць, падаецца мне ёсць. Ну, по типу мы можам карыстацца пасіўкамі расы. А, зразумеў, усё. Эта штука адчыняецца вось так. Так, бяром. Раз. Там, хутчэй за ўсё, у той анатацыі якраз такі тлумачэнне, як мне гэта адчыняць. Оп. Усё, можна прайсці. Давайте захаваемся. А то шо мы тут? Так, ахоўнік спіць. А ты хто? Hey, get me out of this cage and I'll make it worth your while. You in? Ён жадае выбрацца з гэтай клеткі. Так. А чаму я магу хадзіць тут, а ты у клетцы, а? Your guess is as good as mine. Someone screamed loud as a banshee. After that, pure pandemonium. They never even told me what I was accused of. Just dragged me down here. Няхай ён распавядзе, навошта нам гэта патрэбна. Set me free, and I'll set you free. A fair trade, I should think. Ну, ён нам дакладна не дапаможа. Глядзіце, у нас ашейнікі вось гэтыя. І на мне, і на ім. Мы усе тут чараўнікі крыніцы, так? Чараўнікі крыніцы, гэта тыя... Ёсць, карацей, крыніца, гэта сродак магіі такой асабістай, якія, ну, зараз у гэты бягучы момант у сусвеце знаходзяцца па-за межамі закону. Вось. І іх саджаюць на караблі і адпраўляюць у Форт Радасць, каб вы разумелі. Па-моему, так, Форт Джой, ён усё яшчэ называецца Форт Джой, спадзяюся. Вось. І адпраўляюцца у гэты Форт Джой. Мы адзін з такіх чараўнікоў крыніцы. Гэтыя ашейнікі, яны патрэбны для таго, каб мы не карысталіся вось гэтай крыніцай, гэтай магіяй.
Вось, зняць іх не просто так. Ну, іх вельмі складана зняць. А давайте дапаможам. Чаму б не? Gentleman among jesters you are. Give that lever a pull, and I guarantee Ён прапануе націснуць на рычажок, каб дапамагчы яму. You can even touch the lever, you hear a Да таго, як вы яшчэ нават крануліся да рычага, вы пачулі One bloodshot eye opens, and then another. так, вы чуеце ўздых і ўсхрап ад магістра, які прачынаецца. Ён начинае адно вока, а потым іншае. Is my shift over? You here to relieve У me? меня што, смена скончылася? Ты тут мяне ты тут каб падмяніць мяне? You're no magister. Пачакай, ты не магістр. Sorcerer. What Ты you doing here, filthy сорсерер. bastard? Choose your words carefully. My fists ache to meet a new face. Так, що ти тут робиш? Брудная яшчурка. Абірай свае словы асцярожна. Мае гэта самае кулакі гатовыя сустрэцца з тваім тварам. Так. У мяне гэта самае. Я не магу паглядзець інфармацыю аб сабе, так? А, не магу трохі. Давайце-ка. У чым мы добрыя? У чым у нас ёсць моц наша? Можна выкарыстоўваць свае любыя для пераканання, вы можете выкарыстоўваць тыя здольнасці, якія не прызначаны абавязкова для пераканання, напрыклад, канстытуцыю вашу. Вось, і тут ужо пытанне па тыпу, што вы можаце, так? У мяне ёсць інтэлект 12 і канстытуцыя 11. Толькі варыянтаў на інтэлект і канстытуцыю у мяне, ну, на канстытуцыю ёсць, але толькі слабавата, мне падаецца. Так. Можна пацягнуць за рычаг. Можна сказаць праўду, што па тыпу, ну я просто тут і просто хаджу тут такі. Вось. Вось гэта даволі гэта самае. О, пагандляваць можна. Ну ладно. Так, гэта самае. Віц, гэта хітрасць па тыпу, хітрыкі. Адсалютаваць яму і сказаць, што старшой даслаў нас да яго. Конституция сказать, что мы чулі, что тут нехта крычаў, что там на версіях хтосьці крычаў, і ему трэба пайсці туды там праверыць. Так. Вітаю, містер Сінкер. Ну, давайте паспрабуем Конституцыю. Там нехта крычаў, бо там патрэбна дапамога. Атрымалася. If it's not one thing, it's another. And no way I can trust those fools to deal with any nonsense on their own. Ён не можа пакінуць гэтага вязня у адзінку. Ну, ён не можа пакінуць гэтага вязня, яму патрэбна хтосьці прыглядзеў. На готику першы адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. Дарэчы, сёння будзем круціць рулетку, каб не забыўся. У нас высокі інтэлект, давайте паспрабуем упэўніць яго, што паглядзі, якія моцныя гэтыя рашоткі, няма тут чаго бянтэжыцца. Оп, атрымалася. Just don't let that caged rascal fool you. You can't trust him as far as you can throw him. Окей. Ён сказаў нам не давяраць таму чалу ў клетцы, бо ён рознага можа распавесці. Што будзе неправдай. Скрутачак. Давайте пачакаем, пакуль ён сыдзе. На Black and White адпраўляецца 9500, дзякуй вялікі. Там побольше бочка з гаручым. Замяшанне з вогненным смокам, я разумею, я разумею. Мы, дарэчы, і так можам фаерболамі шпуляцца, мы ж гэта самае, візард. Так, давайте-ка захаваемся, правильно? Правильно, давайте захаваемся. Паразмаўляем з гэтым. Паглядзім, што будзе. The prisoner's buoyant voice darkens as his gaze finds the sunken hollows that once held your eyes. Ah, freedom. Tastes better than wine. I'm nothing if not a man of my word. And I did give my word I'd set you free, lad. Не збіраецца нас забіць. Your prayers while you've breath to speak. Цудоўна. The halls await. І вось у нас бойка будзе з ім. Ён ходзіць першы і падпалівае нас, халера. І сябе. Так, выбегаем з гэтага самага. У нас ёсць зеле лячэння.
Лечыць на 30. Мы можам яшчэ перажыць один ход без неабходнасці што-небудзь рабіць. Дарэчы, вось як працуе баявая сістэма. У вас ёсць пункты дзеяння, іх 6, і па-моему больш за 6 нельга, могу памыляцца. Вось усе ваши заклёны, усе ваши дзеяння каштуюць гэтых пунктаў дзеяння, так? Вы можете рабіць што заўгодна. Абмежавана, вы можете рухацца і выкарыстоўваць гэты пункты дзеяння. Чым больш складана пункт дзеяння, тым больш вам патрэбна гэтага самага гэтых пунктаў. Вось і ўсё. Уся сістэма, як бы яна максімальна простая. На Divinity Original Sin 2 отправляется 10 тысяч, дзякуй вялікі. Так, ён ужо падпалены, правильно? Што калі я адбягу трохі і атручу яго яшчэ? Правильно? Я, можа, будзе балюча, яшчэ больш балюча. Оп, нормально. І атручаны, і падпалены. Так, ёсць. Я магу, у прынцыпе, просто атакаваць. Правильно? У здольнасцяў ёсць яшчэ кулдауны. Вось гэта я забыўся. То бок некаторую пэўную колькасць гадоў я не змагу імі карыстацца. О, фаербол у драўляным пакоі. Ну, ачмурэльная ідэя была, так? Толькі гэта не я зрабіў. Так, у прынцыпе, ён памрэ ад атруты, мне падаецца, просто. Я не трапіў кіджачыкам. Оп, амаль, і ўсё. Абгарэў і помер. І няма ў яго ні халеры. Бачце, агонь скончыўся, ён пакрыху у дым пераўтварыўся. Мне вельмі падабаецца, як тут працуе сістэма вось узаемадзеяння і ў першай частцы, і ў другой. Вельмі моцная сістэма ўзаемадзеяння з гэтым самым, з элементамі. То бок канкрэтна вы можете адзін элемент у іншы пераўтвараць і гэтак далей. І ў выніку потым пераўтвараецца ў гульню вось гэтых элементаў. Плюс вы не можете ігнараваць поўнасцю фізічную як бы здольнасць, то бок вам ваяры патрэбны. Таму што ёсць фізічная браня ў гульне і, ну, зараз пакуль у нас яе няма, у нас толькі здароўе ёсць. Але калі з'яўляецца фізічная магічная браня, то атрымліваецца, што вам патрэбна неяк убіваць фізічную браню. Вось. І вы будете страдаць, пакутаваць, пакуль не знайдзеце як. На King's... Так, я уже, по-моему, сказал, на King's Quest 2015 года отправляется 1000. Дзякуй вялікі. У чым файна гуляць за Undead, правильно? Гэта тое, што мы можам карыстацца сваімі шкелетнымі пальцамі, каб узламваць замкі. Нам не патрэбна адмычку з сабой насіць. Ачмурэнна. Пры гэтым Фейн сам па сабе вельмі універсальны персонаж за таго, што я магу быць любой расаю адначасова, так? Мне рыдлёўка не патрэбна з-за таго, што я магу капацца ў зямлі. Ну, гэтыя самыя яшчуркі могуць капацца ў зямлі, а я магу ператварацца ў яшчурку. Ось, у любы пожаданы мне момант. Так, эту бочачку вось сюды пераставім. Давайте пазбавімся ад гэтага яда. Я запаліў яго зараз. Пачакаем, пакуль яно пераўтварыцца ў дым і просто пройдзем тут. Оп. О, блин, я забыўся адну асаблівасць. Я сам сябе забіў за раздзелем лячэння. Адзін мінус Undead. Я забыўся, што такая халера ёсць. Undeady не могуць лячыцца. Ну, яны... Усё, што атрута лечыць Undeadаў, а лячэнне... забівае іх. То бок мне патрэбна сябе атручваць, каб лечыцца. Так, нам зноў з ім прыйдзецца пазмагацца, але я зараз больш удала стаў. Блин, больш удала стаў і ўсё роўна зачапіла мяне. Вось жа халера. Так, станем тут. Атрута. Ёсць. У нас тут ёсць, глядзіце, бутэлечка з атрутай. Нам патрэбна піць атруту, каб лячыцца. Вось яна. Маглі проста па лужыне атруты пагосць. Я забыў. Я забыўся, што гэта так працуе. Гэта выключна моя праблема. Так, хуткасць на сябе накладваем. Ага, і ты там стаіш і не можаш выбрацца, таму што паўсюль небяспечна, так? Вось табе. На. Яшчэ гары. Канец ходу. Згарэў на працы. Пачакаем, пакуль знікне.
У яго ні халеры не было, калі я правяраў, правильно? Не, ні халеры няма. По-моему, тут ввогуле ў пакоі гэтым няма нічога. Так, не, нешта запаволены. Чакаю, пакуль знікне. Ні халеры тут няма, правильно? А я магу паляжаць, каб адпачыць і здароўе сабе вярнуць? Так, магу. Яшчэ варыянт паспаць. Андед памёр, так. Складанае жыццё андеда. Ту-туру-ту-ту, ту-туру-ту-ту. Ну, паўтараецца ўсё па новай, мы зараз зноў будзем збіраць усю лухту. А што тут было, быццам бы я мог падабраць? Не? Не падалося? Ладно. Заклёны розныя. Пустая бутэлечка для зелля. Ну і так, атрымаецца, калі мы андед, то атрута. Стаяць у атруце гэта наша стратэгія. Забыўся. Я забыўся, што гэта так працуе. Атрута наш сябр. До такого моменту, пакуль яна не падпаліцца агнём. Яго нельга ўзламаць. У сэнсе яго нельга ўзламаць. А як я павінен выйсці адсюль? Ой, я не тое націснуў. А дзе? А як я павінен тады адсюль выбірацца? У гульня? Я ўпэўнены, што я... А, пачакайце-ка, тут можа сакрэтачка якая ёсць. Ключик шукаю. Ну, я вось шукаю. На зямлі нічога няма, калі вы ведалі. Просто нічога. На столе таксама я не бачу ні халеры. Можа, у папярэднім пакоі я павінен гэта шукаць? Свечку ў атруту. Так я магу гэта... Тут свечку... Шо мне, навошта мне свечка? Я магу вось так рабіць. А, я ж дзверы магу выбіць. Блин, я забыўся. Глядзіце. А, ну атрута на дзверы не працуе. Дзіўна. Не выбивается? Давайте тады бочечку поставим туда. Оп. Там 6 здоровья засталося. Мне просто чым-небудзь дзёбнуць. Наколькі памятаю, той інстакіл туман цябе не заб'е. Магчыма, вельмі высокая верагоднасць. Гэта яшчэ, ну, на потым, карацей. Ну, тут засталося, блин, нічога. О, кулаками. Бах. Бачите? Навошта нам узламывать двери, калі мы их можем выбивать, правильно? Мне падаецца, набор карт — гэта адна з самых бескарысных рэчаў. Так, мы её можем просто выкинуть. Гэмблінг панёсся адразу. Адчыняйся. А? Вось. Усё, выбраліся. Захоўваемся і пайшлі наверх. Во, глядзіце. Вось так выглядаў пачатак. Нам спецыяльна дадалі адзін узровень. Раней пачатак быў вось такі. То бок вось тут было 4 штукі, і вось тут стаяла вось гэтая магістра Сіван. У выніку вы як бы з'яўляецеся ў гэтым пакоі і адразу ідзеце вось на гэты пастамент да яе. Вось такое. То бок вось зараз тое, што я бачыў, гэта для мяне новенькае. Щоб яшчэ скрасці тут такого грошыкі. Оп. Рознага набраліся. Ну што, магістр. Яна кажа, што ашынік нам вельмі падыходзіць. There you are. Not too tight, I hope.
Ось глядзіце, яны такія па тыпу: о, а маска пол змяняе? По-мойму, не. У нас няма выбару, у нас ёсць толькі па тыпу расу абраць. Яны ўсе такія па тыпу: о, я спадзяюся, там табе спадабаецца у форце радасць. Яны часта, я не ўпэўнены, але мне падаецца, толькі частка магістраў ведае пра тое, што адбываецца ў форце радасць. Вось. Справа ў тым, што нават у форце радасць не ўсе ўпэўнены, што здараецца з тымі, ну, з гэтымі чараўнікамі крыніцы. Там нават ходзяць шуткі, што па тыпу з форта радасць можна выбрацца. Няма выхаду. Гэта канец. Ну, па тыпу для чараўніка крыніцы гэта смертны прыгавор. А яны такі: о, я спадзяюся, гэта толькі для вашай бяспекі. Вось гэтыя ашыннікі, яны толькі для вашай бяспекі. Насамрэч, трохі праўда. Глядзіце, чаму іх баяцца і чаму ім забараняюць рабіць любыя заклённыя крыніцы. Таму што, калі мы зробім закон крыніцы, гэта прыцягвае пачвар бездані. Ну, там я не памятаю, што там за пачвары, але пачвары бездані яны прыцягваюцца. Вось. І адзін спосаб ад гэтага пазбавіцца, не даць нам каставаць заклёны. Насамрэч, наколькі памятаю сюжэтна, гэта насамрэч не той, каб напрамую звязаныя рэчы. Про дачку не ведаюць, потым знайдзеш дачку паладзіна і тату. І тату, пардон, тату. І тату знайдзеш. Так. Але, ну, альбо сам пройдзеш до конца, там, ну, у не маёнтак, у замак, у самы цэнтральны, і там, у прынцыпе, у падзямеллях усё становіцца зразумела. Не, слухайте, вось што вы вам складана будзе заспойлерыць мне форт радасць? Вось яго мне складана будзе заспойлерыць. Вось што па-за межамі яго я ледзь памятаю, таму што я выбіраўся з форта радасць і праходзіў далей, з-за таго, што калі на раннім доступе за форт радасць нельга было прайсці. Форт радасць гэта было ўсё, што вы можете прайсці. Вось. І гэта даволі вялікі кавалак, ну, такі нармальная колькасць гадзін. Гэта, ну, вы прасядзіце тут, ну, я не ведаю, за адзін стрым мы дакладна яго не адолеем. Нават калі яго спідраніце вельмі хуценька праходзіць, я спрабаваў, гэта ўсё роўна на 4-5 гадзін мінімум. Гэта самае хуткія праходжанні ў мае форта радасці. Ён здаравенны. Вось. Нават калі скіпаць усё, а я не люблю скіпаць. Чараўнік крыніцы, піваманты, я так і думаў, што да гэта дайдзе. У нас чараўнік крыніцы моцная, вось такое будзе. Magister William. All passengers have to be registered in the ship's manifest, and he's the chap in charge of the logs. You'll find him on the other side of this deck, in the officers' quarters. Нам прапануюць прайсці, запісацца у дзённічак. Так. У нас ёсць з нашай прадгісторыі, дарэчы, вось гэта таксама. Глядзіце, чым круты Ларыян былі. Зараз ужо, калі ёсць Baldur's Gate 3, вас гэтым не здзівіць, так? Але першы і другі Divinity вылучаліся, гэта, ну, крутыя гульні, ачмурэнна крутыя гульні, асабіста ў свой момант выхаду, то бок кожная гульня, яна патыпу паляпшае, што, ну, жанр. Яна яго развівае вельмі моцна. Кожная частка, ну, першая, другая частка, потым Baldur's Gate, гэта моцнае развіццё жанра увогуле камп'ютарнага ў ролевых гульнях, таму што раней прадгісторыі гралі амаль нулявую ролю. Ну, па тыпу, альбо яна адсутнічала ў ролевай гульне. Вось. І некаторыя гульні гэта прапанавалі, але не шмат, так? І у нас у выніку атрымліваецца класічных РПГ, яны як бы ў пэўны момант, яны дзесьці каля 10-14 года, яны прыйшлі ў заняпад. Вось. А потым пачалося новая хваля, ну, як бы пачало адраджацца пакраху. Там 15, 16, 17 гады пакраху пачалі выходзіць такія класічныя партыйныя ролевыя РПГ, і вось Divinity першая, напрыклад, адна з такіх гулін, якая вельмі моцна такая заявіла, што жанр не памёр. Потому что, ну, можно сказать, он был мертвый прикладно у 14 годзе, у 12 годзе, можно сказать, яго просто не існавала. А апошняе, што выходзіла, гэта Baldur's Gate. Вось. Тады, ну, то бок ужо прайшло па 7 гадоў, і там амаль нічога не змянілася ў жанры. Вось. Зараз з датамі магу наблытаць, але агульную думку маю зразумелі, спадзяюся. Вось. І што дадае Divinity Original Sin? Яна дадае вось гэтыя тэгі, яна дадае магчымасць ствараць сваю прадгісторыю, і прадгісторыя ўплывае на тое, што вы можете сказаць, што вы можете даведацца. Таму што калі вы граеце за іншага персанажа з іншай прадгісторыі, вы ведаеце іншыя рэчы. І ў выніку вы як бы збіраеце іншую інфармацыю, вы трошки па-іншаму ўспрымаеце некаторыя рэчы, нейкі контент вы атрымліваеце па-іншаму. Гэта круто.
Так, у нас есть варианты. У нас есть Scholar, то бок мы навучаны, і у нас мы можем адразу адзначыць, не ведаючы, не бачачы нават карабля, мы можем сказаць, што гэта за карабель, фрыгант, так, і містик яшчэ. Нам быццам бы снілася, што гэты карабель прыплыве па рацэ мёртвых, але мы не мёртвыя. Вось гэта даволі дзіўна ад Фейна чуць, таму што як бы, ну ён мёртвы. Сказаць наконт кшталту карабля. Why? Because we're at sea, of course, and have been for several days. Некалькі дзён ужо плывуць. Index fingers pressed to her lips, she pauses a moment to give you a scrutinizing gander. My word, you do seem a bit befuddled, don't you? Perhaps I was a bit too generous with that sedative. Яна такая, ну, можа, я занадта табе шмат дала гэтага седатыўнага, Oh, таму што I'm sure you дзіўна, што ты think I падзабыўся. will, it's most likely. Eventually. In the meantime, all you need to know is that we're en route to Fort Joy. Вось яна расказвае нам пра Форт Радасць. And if you're a particularly good boy, perhaps a cure as well. An end to sauce. Вось, яны расказваюць, узгадаў, лячэнне па тыпу, яны кажуць пра тое, што крыніца гэта па тыпу як хвароба, яе патрэбна лячыць, і чаўнікоў крыніцы трэба вылечыць. І Форт Радасць гэта якраз такі месца, дзе лячэнне будзе. Why, for my peace of mind, of course. Why don't you try casting one of those sauce spells of yours? See what happens. Яна прапануе табе нам скарыстацца нейкім заклёнам крыніцы, так? І вось якраз такі фэйнавая прадгісторыя узгадаць як так, абуджэнне вось гэтай крыніцы ўнутры і прапусціць гэту энергію скрозь сябе. Currents of magic surge inside you, boiling, bursting, then breaking, only to fade back into your soul like rain. І вось крыніца ў выніку не абуджаецца, і у нас яна просто скончваецца, заклён не праходзіць. Yourself. All will, but no result. There you have it. See? The collar's function. It neuters you of sorts. Makes for your own peace of mind. Дзякуй вялікі. Мы, карцей, не можам рабіць ніякіх заклёнаў. Good gods, there's been a murder here. Ну, тут адбылося забойства. На караблі невядома чаму і як. Мы можам паўдзельнічаць трохі ў гэтым даследаванні. Але гэта не вельмі важна. Спойлер. There's been a murder. A sorcerer was killed by one of your own. Lucky you would be Аднаго яшчэ чараўніка забілі. or you'd be a suspect like the rest of them. З такія настойлівасці на самом пачатку адразу становіцца зразумела, што форту весялосць нейкая форт весялосць нейкая дурка. Шчыра адразу ты такі, і музычка яшчэ такая, і магістры, і табе такая за ідыёта быццам бы трымаюць, і ты такі, нешта, блін, там не ў парадку. І цябе пужаюць хутчэй людзі, якія такія, ну нам знойдуць лячэнне, у нас жа, ну, крыніца гэта ж праблема, трэба ад яе пазбавіцца. І ты такі, а чаму? У чым хвароба-то? Waters is investigating. She'll figure out who did it. Always does. Aren't you enterprising? I'll let Waters. Go ahead. She with the body. Ми пропонували допомогу. Магістр Волтерс. Right, isn't it? Burns me up this happened under our protection. We're extremely lucky no Voidwalk can follow the source that did this. Чому ти нас допускаєш так близько для такого самого, для сцени забойства? Ми же можемо бути забойцею. I was on duty in your room when the murder. Яна була у покої з нами, коли ми спали, коли відбулося забойство. You're one of the only indisputably innocent people on the ship. Ти один... You can commit murder in your sleep, of course. Ти один з нешматлікіх, хто докладно не винний на гэтым кораблі. Акрамя такого моменту, коли ти можеш забивати, покуль ти спиш. Галоўны лекар асабліва эмпатычны. Ну, гэта які ў замку там сядзіць? Гэтых самых у нас ёсць радок ад лізарда, ад яшчуркі, карацей. І радок гэта якраз такі пра дом сноў, і ён такі даволі цікавы, таму што як...
Атрымліваецца, у яшураў ёсць па тыпу розныя дамы, там яны па тыпу як такая крутая цывілізацыя, прасунутая гэта яшчуры. Вось, і ну яны насамрэч на людзей, і астатніх ну трохі зверху глядзяць. Асабіста калі вы гуляеце за, ну вось зараз мы не чырвоныя, мы зараз блакітненькі яшчуры, гэта больш звычайны яшчур. А вось чырвоныя гэта радаслоўныя па тыпу, мы там можам гуляць граць за, ну гуляць па сутнасці за арыстакрата, і арыстакрат там чырвоны прынц, і ён рэальна там нашчадак нейкі супер-пупер. Вось, і напрыклад ёсць у гэтай цывілізацыі у іх ёсць дом сноў, і гэта дом сноў яшчуры могуць скрозь сны рэальна бачыць рэчы, ну па тыпу не толькі бачыць, а ну не просто спаць, скажем так, а атрымліваць нейкую інфармацыю і даведвацца і пралазіць туды, дзе яны не павінны быць. Расы такія разнастайненькія, напрыклад эльфы ну не зусім простыя эльфы. Вось асабіста на тую, з якой мы пазнаёмся, яна ўвогуле адбітая. Listen, I could use someone to keep their ears open among the passengers. Sometimes they clam up in front of a uniform. Bring me a good lead, and I'll throw in a shiny gold coin for you. How about that? Так. Not in here it isn't. You let me know if you hear it. Ну добра, мы паабяцалі, што можа быць мы нешта ёй распавядзем. Ну ладно, не шмат каштую. А я не могу просто сысці отсюда? Нельга. На палубу мы не выберемся. О, овечка. А якія оркі былі ў першай частцы? А, я нешта памятаю, так, я ледзь памятаю, але літаральна памятаю першую сустрэчу з оркам, калі вы літаральна да першага горада даходзіце, і там арчыца, якая ну, пад уплывам зелля, там нешта такое. Эльфы цікавыя, бо за іх можна шмат цікавых гісторый паспрабаваць. Я вось не памятаю, у чым фішка эльфаў, па тыпу асноўная ў Divinity ўвогуле. Але нешта з імі не так, яны таксама нейкія адбітыя. Ну, яны ўсе трохі адбітыя. Людзі самыя сумныя, скажем так, абсалютна без... Ну, просто людзі. А, пожрать усё узгадаў. Так, вы подказали. Эльфы пожрать любяць. Паспрабаваць. Ага. Я зразумеў. А, усё. Зараз, давайте, гэта, ну, блин, гэта такі спойлер, не спойлер. Ты, хто гулялі і ведаюць, гэта не такая сакрэт вялікі, таму што калі вы гуляеце за эльфа, для вас гэта відавочна. Вы можете узяць труп, ну, па тыпу, з'есць кавалак трупа і атрымаць яго ўспаміны. Вось, за эльфа. Вось такая вось штука, усё, я распавёў. Нават дзяцей везуць у Форт Радасць. О, Лоис. Would you please tell this very charming gaggle of not at all brat-like babes that I am by no accounts this Losa woman, nor do I sing, in fact. I'm deathly allergical. Я спрабую, што цікава, нам напісана яе імя, і яны кажуць, ну, яна спрабуе прыкінуцца, што гэта не яна. Ну, нам гэта відавочна вельмі, як гульцу. Яна прыкідваецца, што па тыпу мы яе муж, што ўжо сам сабе не было неблага так. Вось яна спрабуе патлумачыць гэтым дзецям, што яна ніякая не Лоис. How very correct you are, spouse of mine. Madame Josephine Gribbles de Peeb refuses to be confused with anyone else. Мне падаецца, я праз тыдзень буду гуляць не ў Death Stranding. What? What's so funny? Her pinched face cracks into a great grin, and she shoos the children away from her with a laugh.
Yeah, okay, you found me out. Go on and git, and maybe I'll sing you something when I'm good enough. Яны дзеці патрабавалі, каб яна ім спела, і яна адмаўлялася і пракідвалася там, як яна сказала? Так, дзе там? Мадам Джозефін Грибл де Пиб адмаўляецца, каб яе прымалі за кагосьці яшчэ. Ну, карацей, усё, раскалолі дзеці. Gotta keep ourselves entertained, haven't we? Познайоміцца. Right. Прапанаваць, каб яна дапамагла нам. But I already belong to an elite and exclusive ship gang. We play ball every day after lunch. You're too soft for it. Ну, яна жартуе, але тут дзякуе, але я да цябе далучацца не буду. Я ўжо належу да элітнай эксклюзіўнай банды карабля. І мы гуляем у мячык кожны дзень пасля абеда. А ты для гэта не вельмі падыходзіш. Take care, though. Хутчэй за ўсё мае на ўвазе дзяцей. І раптоўна яе вочы поўнасцю пакрываюцца незвычайнай цемрай. Чорныя вены проступаюць пра яе твару і яе гэта самае, яе вусны звужаюцца у злочыннай усмешцы. Так жа хутка, як гэта з'явілася, аблокі разыходзяцца. Яна смяецца, быццам бы нічога не адбылося. Chief. Вось. Давайте, я просто не думаю, гэта не такія гіганцкія спойлеры, гэта спойлеры, па сутнасці, наколькі памятаю, якраз такі на Форт Джой, таму я распавяду пра Лоіс. У Лоіс ёсць у галаве іншая істота. Наколькі памятаю, ну, дэман, не дэман, карацей, іншая хранацень сядзіць. І яна спрабуе гэтага пазбавіцца. Гэта яе асноўны сюжэтны квест, пазбавіцца ад пачвары ўнутры ў яе галаве. Вось. Я не памятаю, за чаго і чаму так атрымалася, але памятаю вось, ну, асноўную завязку. Дакладна, я з сабачкай магу паразмаўляць. Сабака. Скажи мне. Добра. Ты, сорсерер. Кроу, не. Ходь адсюль. Так, вось, давайте з Рефікай паразмаўляем. Сибель. Яна круціць косткі, у сэнсе гульнявыя косткі на паверхні бочкі. Snake eyes. Змейныя вочы. Яна усміхаецца. That's just what they'll look like. Я ўпэўнена, што так яны і выглядаюць. Пытаць, што яна робіць? Rolling dice. Кручу косткі. Deciding fates. Вырашаю лёсы. І чый жа лёс ты вырашаеш? Don't worry, honey. It isn't yours. Табе не трэба клапаціцца, гэта не твой. Яна глядае нас зверху донізу з невялічкай усмешкай на сваіх вуснах. Never say never, though. Але ніколі нельга казаць ніколі. Калі яна можа спытаць у яе, калі яна можа вырашаць лёсы косткамі, спытаць, ці можа яна прачытаць будучыню ў вантробах каровы. Яна глядае на даволі сур'ёзна. Not the future. Не будучыню. But I can Але я магу чытаць мінулае у... perks of being an elf, you see. I'm quite good at it, too. Так, я нешта збіўся. Так, ты ўжо вырашыў, каго будзем рамансіць? Ну, за Фейна складана кагось рамансіць. Як бы мы можам толькі да поўнага моманта рамансіць, окей? Так. Але я магу чытаць мінулае у гэтым самым флэш, у плоці. Адна з магчымасцяў таго, што я з'яўляюся эльфам. І я даволі добра гэта раблю. I could lick your arm and tell you how you spent the night before last. Я магу аблізнуць тваю руку і сказаць табе, як ты правёў папярэднюю ноч. Даць сваю руку. Яна аблізвае на нашу руку. Вельмі моцна, быццам бы, ну, даволі эфектыўна, як быццам бы кот. You were in a cellar with other sorcerers, watching, staring at them. Ты правёў у падвале з іншымі чараўнікамі, глядзеў, пяліўся на іх. Спадзяваўся, што ніхто не будзе глядзець назад. You were
Ти думав о плоті, але Rather more precise. калі бути дакладным, Pleasures задавальненнем ад плоті. those that have eluded you for so long. Табе іх вельмі даўно не хапала. Угу. Так. Мы можем прызнаць альбо не прызнаць гэта. Плашка 18+? Плюс? Што сёння? Словы. 18+. Карацей. Не трэба лізаць мою руку, ты не жадаеш ведаць, што рабіў гэтай ноччу. Ну, а па ідэі, Фейн просто быў у адключцы, правильно? Ён некалькі дзён быў у адключцы. Яна не ведае, аб чым яна кажа. Pats you on the shoulder consolingly. Яна б'е нас па плячу. Ну, супакойся. Табе не патрэбна клапаціцца, мілы. Даражэнькі, твой сакрэт у бяспецы са мною. Окей. Давайте-ка, у нас яшчэ ёсць некалькі персонажаў, вось гэта. A broad dwarf sits totally upright on the bench, eyes closed. Шырокі дворф сядзіць прама на... Блін, зараз я гульню трохі цішэй, бо мне наратыўшчык перабівае мне мае думкі. Так, сядзіць прама на этой лаўцы. Што цікава, не на лаўцы, ні на якой ён не сядзіць. Ён на стуле сядзіць, але ладно. Зачыненыя вочы і гэтыя самыя рукі на яго каленах. Яго барада, гэта каскад... Што? Meticulous plates. Хітра пераплацёных залатымі медальёнамі. Ён падымае брыво, тады, калі вы падыходзіце і не адчыняе свае вочы. Слухай, хлопча, ты чуеш гэта? Спытаць у яго... Што я павінен чуць? Карабель, вядома. Замоўкнуць і прыслухацца да гуку карабля. Хваля гуку наклавае на вас. Неразборлівыя размовы вашых, людзей на караблі. Як скрыжыча дрэва ад зверху донізу. Удар, разбіццё і па тыпу абмыванне хваляў навокал вас. Быццам бы само мора, як гэта, хочу сказаць, хвалюецца, але яно па тыпу скардзіцца. І быццам бы карабель скрыгоча, быццам як стары чалавек, як хворы чалавек. Як хворы кот. З яго стану я магу сказаць так. Блін, гэта, складана перакладаць яго, карацей. Але тут ёсць хворы, так, але тут ёсць яшчэ, прыслухайся. Паспрабаваць яшчэ. Давайте. Яго вочы адчыняюцца, і ён выглядае задаволеным. Адной рукой зрэнай сваёй лапішчай ён б'е нас па спіне, і іншай ён ловіць нас перад тым, як мы упадзем. Слухай, ты чуў гэта? Я ведаў гэта. Гэта добрыя навіны, хлопча. Добрыя навіны. Так, я чуў гэта. А што гэта павінна быць? Это кола. Кола, ты мой прыгожы дурань. Кожны раз скрыпіць, кожны раз, калі гэта самае, і той, хто за штурвалам, карацей, стаіць, паварочвае яго па часовой стрэлцы, што значыць, што мы накіроўваемся на ўсход. Так, спаліць маю бараду. Гэта значыць, што мы былі падарожнічалі так, усяго 10,34 марскіх міляў да форта Радасць. Скажыце яму, што ён не павінен так размаўляць у сваёй прыгожай барадзе. Я бачу, што вочы такія ж добрыя, як твае вушы. Ты далёка пойдзеш, хлопча. Нават тут. Так, чаму ён так спадзяецца дабрацца да форта Радасць? Вясёлка, я не ведаю.
Весялосць. Так, ты не чуў так. Блин, слухайте, я плаўлюся трохі ад пераклада, таму што горача і гэта кабзда. Так, я нічога не чуў добрага пра гэтае месца. Так, сапраўды нічога добрага. Але я плыву не туды. The dwarf leans back from the table and strokes his beard, gold medallions jingling merrily. His eyes roll over to you. Наконт пацукоў, так, я ведаю, чым скончыцца нашае падарожжа. Дайце-ка момант. Я пагляджу, колькі градусаў на вуліцы, таму што я нешта зусім кабзда, я плаўлюся. Так, надвор'е. Насамрэч паказвае, што не шмат, усяго 20 градусаў, але ўнутры быццам бы, блин, усе 25-30, я просто, у мяне рукі мокрыя нават, я не ведаю, што это пиздец. Так. Давайте я водички пойду попью, бо мне ўжо малосна аж нават. Паглядзіце на кота, я вось літаральна гэты кот. Кабзда. Учора у цябе было плюс 35, можа дом накумуляваў цяпло. Я не здзіўлюся, але мы учора ўключалі, у нас ёсць кандзей па тыпу як перанасны такія. Ну, ён гэта самае, мы тут няма ў пакоі кандзея ніякага. Я ўпершыню ў сваім жыцці ў папярэднім летам просто жесть была, там по 30 плюс градусаў на працягу тыдняў. Просто жесть немагчымая была, і тады набылі кандзей, бо я працую ж з дому, і гэта ўвогуле тады думаць немагчыма. Вось. І карацей, вось, набылі кандзей папярэднім летам, і мы учора яго ўключалі, каб знізіць тэмпературу ў пакоі, як бы нармальна, і ўначы нармальна, так што я думаю, у прынцыпе, дом можа і накумуляваў, але мне падаецца, у пакоях было ўжо прахалодна, ну і нармальна, як бы з раніцы. Вось, мне зараз нешта складана. Дом панельны зараз у драўляных самы кайф. Ён нават не панельны, я скажу, што я ніколі, я не ўпэўнены, які ён, шчыра. Таму што глобальна я жыў толькі ў панельцы ў Менску, так, і, на дачы драўляненькі, так. Вось, драўляны там атрымліваецца з кірпічнай па тыпу абстаўкай, але ў выніку ён усё роўна прахалодны ўнутры. Вось, і значна прасцей з гэтым. І вось якая справа, тое, што гэты дом, я не ведаю, з чаго ён зроблены, але ён не панелька. Таму што, нават калі панелька, то гэта, хутчэй не панелька, я не разбіраюся. Вось. Атрымліваецца, проста ён як зроблены. Так, што, як мінімум, што яго адрознівае ад панелькі, гэта тое, што я суседзяў не чую. Увогуле ніколі. У мяне, я ведаю, што ў суседзяў маленькае дзіцё, нарадзілася, і там яно, ёй ужо, можа, больш, там, некалькі годзікаў, але яна маленькая, яна дакладна, там нават у іх вывеска была, па тыпу, калі ласка, не грукайце ў дзверы, бо дзіцё, па тыпу, пачынаецца. Вось. І, каб вы разумелі, я за ўвесь час ні разу не чуў гэтага дзіцёнка, там, дзяўчынка. Вось, ні разу, за ўвесь час я ніколі не чуў, як яна плача. Па тыпу, малаверагодна. Ад суседзяў, я чую толькі суседзяў, якія насупраць. Вось літаральна у нас дзверы насупраць у калідоры. І атрымліваецца, я іх чую толькі таму, што у нас тонкія даволі дзверы, і гэта гук, які прабіваецца скрозь дзверы, а скрозь сцены ноль просто абсалютна гука. Вось. Не ведаю, карацей, я плаўлюся зараз просто жесть. Я зараз разумею, што мне трохі млосна, давайте я трохі перапоначак водички поп'ю. Ось на пляж было бы цудоўна. Не, пляж насамрэч, я бы зараз у падвал, у піўніцу якую забраўся бы. І там ляжаў просто, ні халера бы не рабіў. Так. І калі ён падрыхтоўвае план з пабегу, мы жадаем далучыцца.
a beatific smile on his lips, and doesn't acknowledge you anymore. Усё, ён сканцэнтраваўся на сваіх думках. Вось гэтая парачка самая цікавая. Глядзіце, вось гэта чырвоны прынц, за якога можна... Я кажу, ён вельмі непрыемны, калі вы за яго не гуляеце, скажем так. Вельмі непрыемны персонаж. Вось, але ён той же момант вельмі цікавы, у яго цікавая гісторыя. А чырвоны прынц даволі разбалаваны прынц, які марыць аб сваёй уладзе і аб тым, што вось заўтра я карацей усё атрымаю. І гэта яго служанка. Намія. Ось такая вось справа. Пад вярбу даракі, ух. А не вось гэта ўсё. Я разумею, ведаеце, зараз пачаў разумець, тэмпература ж, раней ж, блин, такога лета не было. Ну, дакладна ж не было, правильно? Я не придумываю, я таму што, мне падаецца, гэта апошняе, ну, чым... Можа, я просто стары станаўлюся, і таму я заўважаю, але мне падавалася, што улетку такой тэмпературы, ну, просто так хрэнова не было ніколі. З кожным годам нешта, ну, і ладно, папярэдні год быў горш для мяне, чым гэты, але ўсё роўна. Вось. І я што думаю, тое, што я разумею, чаму сіесты ёсць, вось ведаеце, там, у Іспаніі, там, вось гэта традыцыя сіесты. Вельмі лагічна. Вельмі лагічна. Я бы, карацей, адпачынак у абед, гэта дазволіць, блин, самую спякоту перажыць проста. Таму што, якая розніца, вы ні халеры не зробіце ў абед, калі такая тэмпература навокал. Давайте з намі паразмаўляем. Вы бачыце мяне, і вось яна па тыпу вызначае, што мы яшчуркі, дарэчы. А калі б мне было больш, чым, ну, слухайце, а ёсць украінская тут? Не, няма? Бо зараз я не вельмі цягну пераклады. Я не ўпэўнены, дзе тут увогуле мова пераключаецца, хутчэй за ўсё ў галоўнае меню патрэбна ісці. Не, нахрен. Тады. Карацей, я няма чаго прыгатаваць нармальнай ежы тут, і яна толькі знілыя карані, і іншая яна падрыхтавала штосьці больш падыходзячае. У той момант магістры ядуць гэта самае мяса ў мёдзе за гэтымі самымі сцянамі. Вось так вось. Нам аб'едкі толькі праходзяць. Давай-ка памераем цябе, паглядзім, ці падыдзеш ты. Аглядае нас зверху донізу. Так быццам бы фермер абірае сабе гэтую самую. Коня абірае сабе. Раптоўна ён хапае цябе за гэтую самую, за чэлюсць твою і з жаданнем агледзець твае зубы. Дазволіць яму, паглядзім, куды гэта прыйдзе. Трохі неправільныя колеры, але я бачыў і горш. Пасля ўсяго можна ж не чакаць, што тут можна знайсці добры тавар на гэтым маленькім карабле, як гэты. А зараз да справы. Ты адкажаш мне на 3 пытання. Першае, ці можаш ли ты гатаваць? А давайте я зараз... Вось, фэйнаўскія адказы. Сказаць яму, што прайшла ўжо бясконцая колькасць гадоў, калі я апошні раз спрабаваў гэта рабіць. У такім выпадку я палічу, што твае кулінарныя здольнасці абмежаваны толькі тым, каб пасябраваць яйкі і гарачую ваду. Вельмі шкада. Другое пытанне. Калі, карцей, ён пытае, ці мы шавец, ці можам мы нешта зрабіць такога? Гэта самае, прасунуць вялікі палец праз адну з дзюрак у нашай вопратцы і сказаць, што яны гэта сама даюць трохі ахалоджвання улетку. Гэта праўда, гэта не хлусня. Ну вось, можаш нашмат не спадзявацца. Ведаеце, як гэта называецца, што я зараз раблю? Гэта, як яна? Тактычная, стратэгічная некампетэнтнасць. Вось. Калі, каб чаканні, гэта самае, прыніжаем чаканні, каб потым іх можна было падымаць. Ну, па тыпу, каб
гэта, паказаць сябе з лепшага боку, скажем так. Спецыяльна кажам, што мы ні халеры не можам. Але не жадаю яго быць. Я ведаю, што ён раба сабе падбірае, таму я не вельмі жадаю гэтага. On then to my final query. Have you the ability to administer the upkeep of one's personal appearance? The delicate art of cosmetics is what I'm Так, after. і йому яго цікавіць, ці можам ли мы накладваць касметыку. Ну, па тыпу, просто падтрымліваць знешні выгляд добра. Так, паскрасці сябе, гэта самы чын, як яно, бараду карацей. Сказаць яму, што ты спрабуеш узгадаць, які апошні раз мы прымалі ванну. Які гэта зараз месяц? Just as I thought. Так, я так і думаў. Sieging my nostrils. Зараз зразумела, чаму, што ён так нападае на мае ноздры. So, 3 questions asked, 3 questions answered. Мгм. Let's evaluate, shall Ну, we? давай, твоё меркаванне. As per your own testimony, you have the taste buds of a dung beetle, the fashion sense of a monkey in a clown suit, and your personal hygiene reminds one of a carcass rotting in the sun. Окей. That won't do at all, see? М. I'm sad to say I must deny you the opportunity to be... О, гэта зусім не падыдзе. Мне шкада сказаць гэта, але я адмаўляю табе ў магчымасці стаць маім рабом. Мне вельмі шкада. Ну, зрабіць скорбны выраз і сказаць, што мы вельмі расчараваны. I know, but Я ведаю, you ведаю. just don't have what it Але takes. так прыйдзецца прыняць гэта. Similar stuff, I'm afraid. Мгм. Still, Мгм, мгм, learn мгм. your skills, and one day... Але ўсё яшчэ працягвай паляпшаць свае здольнасці і у пэўны момант ты будзеш дастаткова кваліфікаваны, каб стаць нішым, карацей, гэтым самым, як яны, ну, пры доме, як яны называюцца, людзі, якія пры доме там прыглядаюць за ім. Ось. Ну, добра, працягвай. Такі вось прынц. Што такое, Люцик? Што здарылася? Пачувай, усё, можаш вырубацца назад. Усё, пайшоў спаць далей. Такі ўжо. Так, магістр Віктор. Я зараз вельмі заняты ў пошуках падказак, чароўнік. Калі ласка, правальвай адсюль. Блін. A scruffy man lounges against the wall with scarred arms folded. A sly smile playing on his face, he stares across at the Magister guarding him. Noticing you, he straightens and beckons for you to come closer. Ён заўважае нас і пытае нас падысці. Так. Будзь асцярожны, новенькі. Тут забойца на караблі, і я пастаўлю на гэта 3 свае зарплаты, што гэта вось гэты чэл Іфан. Rolling his eyes at the Magister's warning, the man named Ifan beckons again. Вось он, Іфан, падыдзем да яго. Leans in and adjusts your collar with a sharp tug, balancing its weight so it no longer presses. Ён нахіляецца і трохі папраўляе наш ашыйнік рэзкім рухам, балансуючы яго вагу, так што ён больш не давіць вам на шыю. Ён падміргвае. Перашкаджае менш такім чынам, так? Ньюфіш малёк? Ну, можна так перакласці. Ну, па тыпу, гэта такі варыянт, ведаеце, гэта як сленг такі марскі, smallfish, fryfish, newfish, гэта па тыпу поўнасцю ўсю гэтую камбінацыю ўсіх гэтых рыбак перакласці адэкватна не атрымаецца. Ось. Ну, у сэнсе ж таго, што ёсць па тыпу цэлы набор, і гэта па тыпу марскі такі сленг, які ніколі, гэта самае, насамрэч, нідзе не існаваў, ён такі фантазійны хутчэй. Па-мойму, яго нідзе ніколі не выкарыстоўвалі, гэта прыдумка ўжо потым Голлівуда, скажем так. Вось. І, карацей, проста яны добра не перакладаюцца да нас. Мы можам перакласці вось гэту, як малёк, напрыклад. Неблага, а вось іншае. Ось. Такое сабе. Спытаць Іфана, чаму магістр падазрае яго ў забойстве. Яны адзін аднаго ведаюць. Я быў яго камандзірам шмат месяцаў назад.
У сэнсе, ну, месяцаў у сэнсе, як яны дні лічаць. Так, а ў прынцыпе, ну, месяц жа поўнасцю цыкл робіць прыкладна за месяц, правильно? Так што, ў прынцыпе, шмат месяцаў назад. Правильно, Вік? Standing far back from Ifan, the tight-faced magister draws one finger across his throat in an elaborate Ifan grins, flashing pointed white teeth. Same as he was at 14 years old. Only difference is some Тое ж самае, як і калі ім было 14. Адзіная розніца, што хтосьці дам яму меч пабольш, і зараз ён Джонні вялікія гэтыя самыя штаны. Так, спісаць, што Іфан такога нарабіў, што ён стаў увогуле вязнем у свайго жа падначаленага. Доўгая гісторыя. Магчыма, я распаведу табе ў форце Джоі. Так. Ifan performs an elaborate pantomime of keeping quiet, one finger in front of his lips as he leans back against. Добра. У прынцыпе, мы зараз, там з іншага боку, па-моему, патрэбна падысці. У прынцыпе, зараз усе падзеі панясуцца. Мы тут в асноўным проста знаёміліся з персанажамі. Зарэгістравацца ідзем. Так, усё ў парадку. Давайте захаваемся. Жанчына, якая была ў катсцэне, якой раней, дарэчы, не было ў катсцэне, там у той. Глядзіце, якая штука. Раней катсцэна вось у пачатку, якая нам малюнкамі была распавядала, яна ўвогуле распавядала проста па тыпу пра, ну, не памятаю, якой версіі гульні, але яна распавядала пра проста вось якраз такі вас, людзей, якім не пашчасціла быць на караблі, карацей, каго адпраўляюць, і, в прынцыпе, прадгісторыю. Зараз нам паказваюць вось гэтую па тыпу нам. Далей я вам не скажу, гэта могуць быць мае тэорыя, што па тыпу як галоўнага злодзея па тыпу гульні паказ, хутчэй за ўсё не галоўнага, але яна як наш антаганіст, скажам так, у гульне і на там як мінімум пэўны момант, так? Таму што яна зараз тут усё і пачне вырывацца, і яна бы не супраць і ад нас пазбавіцца таксама. Панік я ўзяў? Не, я забыўся. Вось яна якраз такі забойца таго чалавека. А яна кажа, што гэта толькі пачатак, Віндіга. Паварочвае голову і глядзіць нам прямо ў вочы. Тут яшчэ ёсць іншае жыццё, якіх трэба спыніць. Да яна вар'ятка. Чараўнік, ідзі пакліч магістра Сівана. Нам патрэбна больш, чым ашыйнік на гэтую маньячку. Нам патрэбна закаваць яе. Сказать да, сэр, і разгарнуцца. О, можна паўстанне. О, паўстанне на караблі. Сказаць, што мы на яе баку. Не, пачакай-ка. Спытаць яе, што яна мае на ўвазе, што чыйсьці жыцці патрэбна спыніць. Это значит, што твоё падарожжа скончваецца. Я жадаю, каб ты... Тут пачынаецца канец... Так. Наше падарожжа падыходзіць да канцу. Табе лепей застацца да самага фінала. Яна проста дакранаецца да свайго ашыйніка і здымае яго. Я зараз збіраюся зрабіць тут... нарабіць рознага. Так, вось яны баяцца тое, што калі яна скарыстаецца крыніцай, то тады вось гэтыя пачвары з бездані яны вылезуць. Яна толькі усміхаецца. Дакладна. І бойка пачынаецца. Цудоўна, так? Оп! І нас вырубіла, і проста за адзін удар яна выносіць усіх магістраў. Яна скрала нашу маску. Упс. Нам патрэбна наша маска, таму што зараз яна будзе гэтае самае. Без маскі ў выніку атрымліваецца так, зламаны ашыйнік. Мы можам нешта тут? Бутэлечка віна. Ежа. Трошачкі яшчэ ежы рознай. А навошта я гэта раблю? Я зараз здаю сабе гэтае пытанне і разумею, што ў мяне няма адказу на яго.
Ну, давайте. Розная зброя. Нам яна спатрэбіцца, было бы добра апрануць. Так. А давайте... Яны ўсе, у прынцыпе, без розніцы, правильно. Давайте вось гэтыя две палначкі, якія... Атруты, дарэчы, страляюць. А я магу у две... я ж не амбідекс... не, пачакайце-ка, вось оно ёсць. Мы можам зараз... Альбо шчыт. Не, я возьму шчыт. Шчыт усё ж такі дае броню. І фізічную, і магічную. Для пачатка, у прынцыпе, вельмі на блага. Так, не бачу ні халеры. Станцы бы, да і нормально. У прынцыпе, не блага вельмі. Узламаем, не? Не. Недастаткова крутыя. А як мне, у меня нешта разлучило мяне ад персонажа? Опс, не то. Вось так. Реквизиция, бла-бла-бла, бла-бла-бла, нотатки, хрен з ім. Магістраў позабівала. Ключи от покоя. У нас тут шмат каго памёрлых. Персонажаў, якіх мы тут подсустрэлі, іх просто вырубіла. Яны не буджаюцца. І вось як вы бачыце, напрыклад, гэтую самую... як служанку яе, так? Пакаёўку, карацей. У чэла, у нашага чырвонага прынца, напрыклад, яе забіла таксама. Перажылі толькі, скажем так, некаторыя персонажы. Я, можа, адсюль зламаць магу, не? Не атрымліваецца. О, ключик. Цудоўна. Скрутак. Бульбачка. Пюрешечка. Так. Яшчэ бульбачка. Дзённік. Так. Цудоўна. І трохі залатых. Ну, вы разумееце, як я гульню праходжу, так? Пакуль гэта ўсё не будзе скрадзена, я не супакоюся. Ну, падаецца ўсё. Падаецца ўсё. Вось тут яшчэ прапусцілі. Добра. Выбіраемся. Дзе морква? Пакуль не бачу. Так, пачакайце-ка. Пачакайце-ка, а калі не тут, то куды мне? Вось гэтая магістр, можа... яна яшчэ жывая. А што я павінен зрабіць тады? Дзе мой дзённік? Што я павінен рабіць? Знайшлі зброю, збегчы з карабля. А куды? Я ўзгадаў, прямо з таго пакою, мне падаецца, быў выхад. Так, вось я на лесвіцу. Разумеў. А кніжку скрасці. Дык вось, блин, замочак, а можна адчыніць, калі ласка, не ждаю бегаць. Не, прыйдзецца. Кніжку скрасці, ды я сёння нотаткі не вельмі чытаць буду, бо шчыра задзеў было чытаць нотаткі адны і тыя ж. Я прыкладна памятаю, што там у іх нічога супер... Там ёсць нотаткі, якія падказваюць, што рабіць. Ёсць тут кніжкі, якія рэальна карысныя, але не на гэтым караблі. Карабель ўсё ж такі туторыял большага. Добры хлопчык. У гэтай сабакі цячэ кроў з носу.
Спытаць, што як справы. First time and snarls, the hairs on its back prickling as it lowers itself into a lunge. Яна падрыхтоўваецца да нападу. Ну, нападае на нас. Suddenly, and paws at its nose once more. І зноў лапай чэша нос. Не можа адчуваць нічога, нічога не можа дыхаць. Занадта шмат крыніцы навокал. Так, варыянты адказа, што мы не гэта зрабілі, калі б маглі, то зрабілі бы. The dog whines and continues. Блин, ну карацей, сабачку дрэнна будзе. Damn. That doesn't bode well. Onwards and upwards. Што яшчэ можам зрабіць? Вось тымі двума на высокай складанасці, калі вы ў адзінку, гэта вельмі складана змагацца. Давайте паспрабуем. Так, захаваліся. Оп. Так, час падымання на вілы. Вы undead, вы кагось напужалі, а яны напалі на вас. Прикрывайте вашу голову, ваши ноги и ваш торс, и люди будут ставиться до вас меньше агрессивно. Вось. Напужалі. А в прынцыпе, мы бы з імі змагаліся так і так. Так што, ў прынцыпе, не вельмі можна за гэта хвалявацца, правильно? Так. Паскарэнне. Скарыстаем на сябе. І давайте атруту. Так, нам фізічную броню знялі ўжо поўнасцю. Так, не атрымаецца іх падпаліць неяк, не? Так, аднаго спаліў, цудоўна. Я магу, ў прынцыпе... А, і гэтага даб'ю. Я памятаю, што гуляў на высокай складанасці, і яны праблемы былі. Калі нават мы гулялі ў дваіх, у траіх, у чатырох, гэтыя маглі забіць нас. Ну, то бок нам патрэбна было перапачынаць. Але я гуляў на высокіх складанасцях. Зараз я гуляю на класічнай. Ну, дарэчы, па-мойму, ніякая не класічная. По-моему, першие складанности были довольно складанные. Ну, они реально были складанные. Тут ты боялся усіх ворогов. Мы можем прикрыться яшчэ чым-небудзь, так? У нас же абутку няма, у нас нам на голову нешта апрануть, так? А там нейкую халеру можна апрануть, абсолютно абсурдную на голову, не? Во, вось гэта, хотя бы гэта. Правильно? Во, вось так. Мы так хоть людей уже будем меньше. Бюст Александра. Я памятаю, глядзіце, тут як бы ёсць злодзей, скажем так, Александр. Ну, як злодзей, антаганіст, карацей. Ось. Александр гэты. І яго малюнкаў і бюстаў вельмі шмат у гульне. Ведаеце, якую адшывачку, скажем так, вы ў пэўны момант будзеце з ім змагацца. Вы бачыце, за спойлеры ёсць такое. Вось. Там вельмі відавочна гэта яшчэ ў форце радасць становіцца, што ён будзе вашым апанентам. Глядзіце, якая справа. Карацей, калі вы змагаеце з Александром, быў чел на ютубе, які забіў гэтага Александра яго жа партрэтамі. Ён усю гульню збіраў партрэты Александра і, карацей, карыстаўся імі, каб паставіць, ну, блакаваць атакі яго, каб ён атакаваў сам сябе, атрымліваць, ну, ад выбухаў. І калі дастаткова доўга гэта працягваць, а партрэтаў у гульні да халеры, у выніку вы можете забіць Александра яго жа партрэтамі. Так, это я могу одушенить, не? Гэта Red Dead Redemption 2, гэта Fallout 76. Лук узяли. Магистра тут повыбивало просто.
Штанцы. Почекайте, а штанцы у меня... У меня же есть, правильно? Есть. Great gods! Something's pounding on the hull. Что-то бьется сквозь корпус корабля. Блин. Столькі трупаў. Хочацца ўсё пабраць, але там насамрэч не той, каб шмат там усяго. Яно ўсё настолькі неважнае. Реально важнае, вось тут. Блин, вось тут я зараз пайду. Тут можна нешта здабыць, я не памятаю што. The marking on the door was painted recently, judging from its Мгм. You recognize the symbol immediately from Смяртельны туман знаходзіцца па-за гэтымі дзвярыма. clack again. It doesn't budge. Не жадае чыняцца. Touch the door. The moment you touch the door, grayness seeps into your bones. You Давай. А то Александр выпадкова не лорд Невервінтерскі, дык гэта розныя сусветы. Невервінтер гэта Forgotten Realms, а Divinity гэта свой сусвет. Яны гэта проста падзеі нават не ў аднолькавых сусветах. Слухайце, а як яе чыніць? О, вось у мяне ёсць ключик. the moment you touch the door grows. Оп, ключиком очинили. Штосьці прорывається. Погодите, який прохожусь, а? Death fog. Good thing I'm immune. Still, this means trouble. Нам пашчасціла, мы undead, і нам гэты туман гэта ну нічога не зробіць. Для любога жывога гэта імгненная смерць. Просто смерць адразу. Я памятаю, што тут можна было сабраць раней унікальны меч у самом пачатку. Але гэта я не ўпэўнены, у якой версіі было. Не, падаецца, яны прыбралі гэта, так? Я не бачу нічога падобнага. А не, вось тут ёсць мечык, але гэта проста аскепак. Блін, яны гэта прыбралі. Ну ладно, няма карацей. Раней быў, то бок ён быў літаральна, ён быў недасяжаны, калі вы не прыдумаць, як абысці. Можа быць, сусвет Divinity я не ведаю амаль ніяк. Ну то бок ні мапы не уяўляю, пра расы ведаю толькі з Divinity Original Sin першай і другой. То бок, ну, мае веды не тое, каб самае поўнае. Оп. Быў магістр, няма магістра. Глядзіце, які прыкажу, не? Вы любіце там сарканожык узятую ўсё, узятую херню ўсё? Як вам? Так, хуткасць накладваем на сябе. Яна будзе даваць нам дадатковыя пункты дзеяння, наколькі памятаю, так? Хуткасць, так, перасоўванне, дадатковыя пункты дзеяння, +1, і яны будуць... пачатковыя +1, і яшчэ будуць вяртацца, нам будзе больш заход даваць. Цудоўна. Давайте ў адну ўсё. І падпалілі яе. Няблага. Я магу яшчэ атаку? На атаку патрэбна на 2 пункта дзеяння. Я неяк раз бочки лутала, потым прыдаліся. Бочки нормально, ну, по тыпу, вельмі валідная штука. Калі у вас сілы шмат, калі вы не супраць насіць шмат бочак. Калі у паці гуляеце, то гэта вельмі зручна, вы береце аднаго, ну, адзін з вас будзе займацца тым, што бочкі з сабой цягаць. Просто на гэта сілы патрэбна шмат. То бок нічога такога, просто сілы шмат трэба. Так, мы атруціліся, і гэта цудоўна. Мы же undead, правильно? Давайте шчыт падымем. Давай. Оп. І броню сабе вернули трохи. Конец хода. У нас няма дзеянняў, якія мы можам зараз рабіць. Ну, по тыпу, акрамя звычайнай атакі. Таму што ўсё ў кулдаунах, таму мы зараз будзем зброі просто фігачыць па паветру.
Нормально. Ты куди побіг? Палаючи мой. Давайте. За это халер нічого нормального ми не зберем. А тобі. А тут же нема по типу верагодності мимо трапить, не? Альбо ёсць. So much for a peaceful stroll. Нас хлістають розныя пачваркі. Кораблю кабзда. Так, там можна збегчы. Але. Во, бочечки. Оп, оп. Не можем рухаться, потому что это тяжко. Добра, бочка на место. Я сабе, у мяне няма заклёна, які бы штосьці з гэтым зрабіў. Так, мы не можем там нічога бачыць. Давайте вось так абыдзем. Вось так. І я кіну бочку раз. І, в прынцыпе, гэта праход адчыняе. Можна не бянтажыцца. Так. Капитан Кальвин. Отдай-ка мне. Что у тебя там есть? Ты же не просто капитан, правильно? Угу. Двигаем отсюда. А, бочки с туманом. Окей. Ну, у тым покоі бочки отсюда, ну, по типу, вони розбитые. Я там нічого не заберу. А бочки з туманом могут быть супер эффективные. Увогуле, бочки это нормальная такая стратегия. Ау. Ну. Скорот отчинили, так? На Broken Sword 1 отправляется 100. Дякую, Эрике. Могу за ними поразмовлять? The dwarf yanks at one of the nearby ropes to no avail. Said there were other people down there. We need to Дети ожидают выратовать людей, а дворф не ожидаю. Так, мы вернемся назад и попробуем выратовать людей. Потому что там не все живые. Добро. Идем ратовать остатних. Потому что это додатковый пункт дзеяння. Ведаеце чаму? То есть толькі з-за гэтага. Потому что інакш вы просто збегаеце з корабля і не атрымліваеце забойку гэтых пунктаў дзеяння, а пункты дзеяння, калі вы гуляеце на высокіх складанасцях, вы без вырывання ніяк. Вам патрэбна спачатку набіраць іх як мага больш. Можна хуткасць сабе яшчэ накласці. На Divinity Original Sin 2 отправляецца 1000. Дякую, Эрік. Можа рулетачку кранем? Пакуль яшчэ трохі рана, але зараз крутанем так. Можете накидывать зараз з пунктаў, потому что мы літаральна будем крутіць вось яе. Я гэту бойку скончыў і мы яе крутанем. Будем глядзець, во што мы будем гуляць у аўторак. Я вось таки не памятаю, калі яны забіваюць гэтых жукоў, по-мойму, я досвіда не атрымліваю. Я могу памыляцца. Што цікава, калі вы ў чатырох тут прабягаеце, альбо вы раздзяляецеся, як, ну, калі людзі гуляеце, то можа так атрымацца, што у вас один чалавек тут будзе тусіць. Усе астатнія разбягуцца просто хто куды. Вітаю, лорд Малагар. Так, досвід я атрымаў. Цудоўна. Не, ўсё нормально, нормально. Досвід мы атрымліваем. Усе на выход. Проходим по чарзе, выходим. Усе на выход. Ратуемся с корабля. Корабель зараз потоне. Нас едзе пачвара. Нічого з іх не упало. Вітаю, гулец. Ці карыстаюся куратарам, каб высадзіць, хто распрацоўваў гульню? Ну так, ёсць. Один куратор. Але ён, мне падаецца, не заўсёды дакладны. Ау.
Honorable Dallas, we lost a ship sailing sorcerer prisoners to Fort Joy. We assume some escaped and broke their collars. Their vile magic lured the Voidwoken. All who were aboard are presumed dead. Yours faithfully into eternity, High Judge Oriven. Я тут пераразмясціўся. Спрабую яго захапіць трохі. Well, that was decidedly unpleasant. Am I the lone survivor? Нас выкінула на бераг пасля таго, як гэтая пачмара з бездані разарвала карабель на кавалкі. Так, давайте, у нас адразу некалькі рэчаў. Можаш патлумачыць, як ім карыстацца, і хачу назву увесці, але не бачу, дзе можна. Ты у сэнсе куратара, які адзначае расійскія гульні? Ты пра гэтага куратара? Ты падпісваешся на куратара і потым бачыш яго адзнаку на самой гульне. У цябе ёсць гэты куратар ужо? Ты яго ўжо знайшоў? Альбо мне назву даць? Бо я назву сам не памятаю, трэба лезці ў стым. А я зараз пакуль рулетку буду рыхтаваць. Нібыта падпісаўся. Калі ты падпісаны, ты ідзеш да гульні дакладна расійскай. Ну, па тыпу Atomic Heart, напрыклад. Адчыняеш Atomic Heart, і калі ты на старонцы гульні падпісаны ў сваім, ну, і калі ты ў аккаунце сваім зайшоў, і ў цябе ты падпісаны на куратара, ты скроліш уніз, прыкладна пад скриншоты відэа там, і там ёсць адзнака ад куратара. Па тыпу іх, ну, куратары, яны ж па тыпу як механізм, яно дзеля таго, каб адзнакі гульне ставіць. Ну, па тыпу ты можаш сказаць сваё меркаванне наконт гульні і тады рэкамендаваць альбо не рэкамендаваць гульню. І вось гэты куратар працуе такім чынам. Ось, але мне падаецца, ёсць памылкі там. Усё працуе. Ну вось. Я знайшоў пару гульн, якія пад... Я вельмі доўга калупаўся. Tiny Glade ёсць, карацей, гульня. Вось. Tiny Glade, гэта... Яна нават у мяне ў галасаванні ёсць. Вось. Tiny Glade гэта гульня, якая... Гэта самае, пра будаванне невялічкіх домікаў па тыпу. Ну, вы просто будуеце домікі і ўсё, і па сутнасці это ўвесь геймплей, так? Яна адзначаная як расійская гульня. Шчыра, я пайшоў, я шукаю, ну, па тыпу, я пераправяраю, так, звычайна, не проста давяраю таму, што там напісана ў куратара, вось, але пераправяраю, гэта такое, як першы прызнак таго, што там можа быць. Так вось, што я знайшоў на студыю, гэта два чалавекі. Заснаваная студыя даволі даўно, і заснаваная яна ў Швецыі, там, па-мойму, увогуле, альбо ў Нарвегіі. Два чалавекі, адзін з імем як, там, Тадэуш, штосьці там, карацей, польскае імя. Вось, і жанчына, якой нібыта расійскае імя, але больш нічога інфармацыі ніякай няма. Я пра жанчыну гэтую прагугліў, і яна ўсё сваё жыццё па тыпу вучылася ва ўніверсітетах там, ну, той же Нарвегіі, па тыпу, я не ведаю, якім чынам гэта расійская гульня, Tiny Glade, шчыра, я спрабую, я не знайшоў ніякай інфармацыі, я не ўпэўнены, чаму куратар яе адзначыў. Але, ну, гэта была матывацыя пераправерыць, што за распрацоўшчыкі, сувязі я не знайшоў, шчыра. Дарэчы, там некаторыя гульні ў гэтага куратара адзначаны як беларускія гульні, яны адзначаны як расійскія гульні. Ну, як бы, тут я сувязь нават прасцей магу прасачыць, чаму логіку, як бы, куратараў, але вось, ну, канкрэтна Tiny Glade, напрыклад, я не зразумеў. Вось, так што я пераправяраю, звычайна, і ці праўда, ці не, ну, такое. Гэта не на 100%. Вось, так што за куратарам, я рэкамендую за куратарам пераправяраць, таму што гэта хутчэй проста арыентавацца плюс-мінус, але могуць быць больш спрэчныя моманты. Вось, мне падаецца, там, ну, так, больш агрэсіўна, скажем так, больш, чым ёсць адзначана. Так, я зараз вам пікервіл пакажу, мы зараз рулетачку будзем круціць. І дзе там мой захоп? Так. Ой, не тое. Так, ось гэта. Ось яна наша рулетачка. Зараз давайте колер абавязкова, то што мы як гэты. Што мы з дэфолтам будзем. Мне падаецца, вось гэту мы блакітную убралі ў папярэдні раз. Давайте шэренькую возьмем. Будзе шэренькая. Ну, захваце. Так. Не, гэта не тое. Вось.
І зараз я возьму у данные нашего кола. Запікаю гэта ўсё ў рулетачку нашу. Вось усе нашыя гульні, якія ёсць. Чым больше гульней пунктаў, тым больш верагодна, што яна пераможа. У нас, дарэчы, трошкі топ зноў скасціўся самых вялікіх гульняў, і ў выніку яно больш такая... Бачыце, у нас, калі нават на кола глядзець, у нас даволі доўгі хвост, які ўсе па краху расце. У нас няма такога, што па тыпу ёсць зазоры вельмі вялікія паміж гульнямі, яны проста адсутнічаюць. У нас, у прынцыпе, роўненька ўсё. Вось. Давайте ператасуем гэта ўсё. На King's Quest, мне падаецца, ўжо даволі пазнаваты ты Пурбай закінуў. Ён, можа быць, новыя пункты ўжо не там. Вось. Давайте-ка ператасавалі і круцім. Паехалі. Гэта мы вызначаем для тых, хто не ведае. Мы вызначаем, во што мы будзем гуляць у аўторак. І гэта гульні, за якіх галасуеце вы. І у нас перамагае The Safe Place, якая на першым месцы, па-мойму, калі мне зараз не памыляюся, так? Яна літаральна на першым месцы. Так, раз такая справа, мне трэба яе адзначыць, The Safe Place. Гэта такая, сацыяльная, карацей, гісторыя point and click пра чалавека, скажем так. Я так разумею, трохі ў мінулым, так? А на T-Studio, дарэчы, вось яна, напрыклад, куратарам не адзначана, але вось мне цікава, што за студыя такая. Вось. Давайте я вам уключу гэты самы. Давайте паглядзім трейлер. 1-2 дубля ў спісе. Калі ў спісе ёсць дублі, гэта значыць, што увялі назву трохі па-рознаму. Вось, кажыце, што паўтараецца, я прыбяру, па тыпу просто змяню галасаванне. Так, зараз The Safe Place. Трейлер, зараз мы трейлер яшчэ паглядзім. Мне кідае на кіно, я зараз... Вось гэта мне падаецца. А чаму ён такі кароткі? А гэта зноў фільм, так? Так, гэта фільм. Да што ж ты будзеш? Во, знайшоў. Зараз будзе. У прынцыпе, я мог бы ў тым же самым акне, ладно, ўжо позна. Я зразумеў, што я мог бы, ў прынцыпе, ў тым же самым акне гэта ўсё рабіць, і у нас было бы ўсё ў парадку. Давайте паглядзім трейлер. I can't believe I'm doing this. All the stolen metal will weigh heavy on my conscience. But I have no choice. I need money for my family. I wonder, what is a little girl doing so late in this era? Nothing. What are you looking at? Is there a problem? Yes, that is my bag. God, this is the end. What do I expect? Actually, I'm not a good person. You're talking like you killed someone. He looks dangerous. You shouldn't do this. Hey, stop! Stop, motherfucker! I thought we agreed that we would never see each other again. Yes, but I thought if I helped you, you can help me too. You've been kind of irritated, tense. You yelled at me yesterday. It's not like you. Our finances are so bad. How are we going to pay the bills? What do you want? Just because I'm not smiling all the time doesn't mean I'm in a fucking bad mood. I even have a secret place where I can hide and no one will ever find me. You are a strange girl.
I'm having a hard time understanding your preferences. He's coming tomorrow, and he blames us for everything. Nobody can protect us. Take this, worthless piece of shit! It is your fault. I did everything you asked. Are you happy now? Така сумненька гульня. Депресивненька. Добра, українська гульня. Добра тады. Зараз яшчэ одну штуку зраблю. Я адзначу яе як лідера, ну, як пераможцу. Дайце момент. Где там? Захожу, зараз буду адзначаць за Safe Place. Пераможца. Спіс пераможцаў ёсць. The Safe Place. Колькі у яе было? У яе было 4500. Добра. І адзначаю час. А гэта у нас сёння 10 у 12:15. Давайте вось так адзначым яе. Вось на наша пераможца. І у вас павінен спіс таксама абнавіцца. Вось, якія справы? Мы зараз як асноўную гульню, якую мы праходзім. Мы праходзім гэты самы. Паплавіла мяне сёння. Нормально так поплавило. Мы агульна праходзім Clair Obscur, экспедыцыю 33, і я зараз выконваю там дадатковыя квесты перад тым, як пайсці ў канцоўку. Праходзіць я буду яе, ну, па тыпу панядзелак, серада, чацвер, як звычайна я вось, ну, свае нейкія гульні праходжу. І калі мы яе скончым, мы зробім пэўны час. Калі мы будзем толькі ў гульні, мы пасядзім трохі пагуляем у гульні па рулетцы, хочацца мне невялічкі перапынак. The Alters таксама яна, ну, там нармальная, я так разумею, па гадзінах, а я не жадаю зараз паглыбляцца ў яшчэ одну такую нейкую плюс-мінус. Я не ведаю, колькі, дарэчы, The Alters, можа, там 20 гадзін якіх, але я жадаю па тыпу паскакаць трохі па гульнях, у рознае пагуляцца. Вось, настрой такі. І таму я зраблю наступнае. Я зраблю вось набор стрымоў, у якіх мы будзем гуляць выключна у што-небудзь са спіса, каб разбавіць трохі сабе гэта самае, каб падрыхтаваць сабе, што ў нас будзе яшчэ одна доўгая гульня, і вось пачылі трохі. Будзем праходзіць тады іх. І потым перайдзем, наступная будзе The Alters ужо пасля Clair Obscur. Ось, цікавей, калі перамагае гульня з невялікай колькасцю балаў. Яно цікавей, але, скажу, усё выйгрыш. Ну, па тыпу... Калі перамагае гульня з невялічкай колькасцю балаў, я шчыра ратую за, ну, па тыпу, ачмурена. Гэта крута, таму што ёсць такая, у гульні ёсць магчымасць, я нават не гледзячы на тое, што за яе не галасавалі, яна як бы ўсё роўна можа перамагчы, мне вельмі падабаецца, што гэта так. Але ў той жа момант, калі перамагае вялікая гульня, гэта значыць, што яна раней, ну, як бы агульна сума балаў, якая знаходзіцца ў спісе, яна змяншаецца. І гэта таксама дапамагае прасоўваць вам гульні наверх, у топ. То бок, у выніку выйгрыш у любым выпадку ёсць. То бок, у маленькай гульні ёсць верагоднасць перамагчы, хоць і не такая высокая, як у вялікай, а калі вялікая перамагае, то яна прыбіраецца са спіса, гэта значыць, што адкрываецца шлях для большай колькасці гулін, якія, ну, па тыпу, якія можна прасунуць. Вось. Дарэчы, Stop Killing Games сабрала ўжо больш за мільён подпісаў. Гэта цудоўна, я не ведаю, я просто падпісваў вельмі даўно яе, і наколькі памятаю, Stop Killing Games была мэта 1 мільён сабраць, правильно? Вось, і гэта значыць, што яны гол свой выканалі. Alters кажуць, недзе 25 гадзін, але гэта не пра мяне, мне закарцела другі акт перапрайсці. Вось. Ну, глядзі, 25 гадзін з тым тампам, як я праходжу, ну, з таго, што стрымы, з таго, што я размаўляю, вось гэта ўсё, у выніку гэта расцягваецца ў часе, і не 25 гадзін, гэта будзе 30-35. Ну, вось так яно. Калі я яшчэ буду, мне вельмі спадабаецца, я там яшчэ больш часу пабаўлю. То бок, ну, я буду займацца нейкімі пэўнымі рэчамі, якімі проста падабаецца там рабіць. У дзіця маленькая люстэрка ў яго руках. Ён паварочвае яго па-рознаму, аглядае свае вочы, сваю бараду і вяршыню сваёй галавы.
Ён заўважае вас, і яго рукі адразу опускаюцца. Мне нельга размаўляць незнаёмцамі. Збіраем ракавінкі. Ну блин, мы ж дзеля гэтага сабраліся. Тайні Глейд у куратары пазначана як расійская, а на кулі не, хоць раней. А что такое кули? Я не ведаю, что такое кули. Неадназначна, хоць раней, відаць, была. Цікава. Ну, по типу, я так разумею, кулі гэта нейкі зборнік, по типу, таксама можна паглядзець, ці, ну, хто распрацоўшчык. Таму што некаторыя распрацоўшчыкі вельмі хаваюць гэты самы сваю, ну, по типу, зараз расійскія распрацоўшчыкі зараз актыўна хаваюць адкуль, ну, по типу, яны робяцца. Яны прыбіраюць у любыя ўзгадванні месцазнаходжання сваіх офісаў, любую інфармацыю аб нават тых, хто працуе ў гэтай студыі, вельмі складана. Вось. І ты не можаш дакладна вызначыць. Ось, ну так, патрэбен мільён, але гэта павінен быць мільён валідных подпісаў, таму трэба больш для бяспекі. Зразумеў. Каб вы разумелі, сэнс яшчэ, ну, Stop Killing Games яшчэ ў тым, што, па-мойму, 8 мільён гэта патрэбна для таго, каб ініцыятыва магла падаць як заяўку у гэтай самай, по типу саюзу Еўразвязу, по типу прапанаваць законы. Што цікава, там, па-мойму, яшчэ абмежаванне на тое, каб гэта прайшло ў некалькіх краінах, то бок заяўшчыкі павінны быць з розных краін. І ў гэтым якраз такі прыкалдэ Stop Killing Games, што вы можете як бы падпісацца і вы, ну, это датычыцца, па-моему, Stop Killing Games якраз такі патрэбна якраз такі для Еўразвяза, яна не працуе для тых, хто па-за межамі Еўразвяза. Я магу памыляцца зараз. Ось, і ў выніку сэнс якраз такі такі, што калі вы падпісваецеся, вы можете іх цікавіць, каб яшчэ вы былі ў розных краінах, каб не адна краіна там прапусціла гэта ўсё. Там, па-моему, нешта 5 краін павінна быць розных, і каб там пэўная колькасць набралося. Так, толькі Еўразвяз, ну вось. Я папярэдні раз, калі мы гэта абмяркоўвалі, я пра гэтую дэталь нешта забыў згадаць, таму што гэта даволі важны момант. Вось. Ініцыятыва, у ініцыятывы, карацей, яна гучыць трохі спрэчна для мяне, ну, як у аснове сваёй, але калі разбірацца, як яны гэта робяць, і ў чым сэнс, як бы, заканадаўства, там даволі адэкватнае правіла. Ну, і трэба 7 краін. Ага, добра, я на конт 5 памыліўся. Як гэта, пераварыць яго словы. Шмат людзяў мала знаёмы, але ці сапраўды можна сказаць, што адзін чалавек да іншага не знаёмец. Ён абдумуе твою думку. Ты дзіўны. Ці ты чараўнік? Адзін з тых, хто прыносіць вось гэтыя дрэнныя пачвары з бездані. Спытаць яго, ці выглядаю я як чараўнік. Глядзіць на нас, не напужаныя. Гэта, глядае цені, якія скрываюць ваш твар. Ён падымае сваё люстэрка да носа, зачыняе сваё адно вока і потым зноў глядзіць на сябе. Я не бачу ніякай крыніцы ні на мне, ні на цябе. Мне падаецца, яны памыляюцца, альбо вар'яты проста. Згадаў, што ў 80-х японскія студыі таксама хавалі імёны распрацоўнікаў пад нікнеймамі, каб іх не перакупілі канкурэнты. Ну, гэта трошкі іншая сітуацыя. Стрэндж тут такая незнаёмая, а странная, здаецца, гульня слову. Так, Пурбай, вы бач, я не магу каламбуры перакладаць на хаду, настолькі крута. Я як змог перакласці каламбур, так і пераклаў. Вось, я разумею, што там каламбур, просто, ну, вы бач. Камон, я просто на ходу перакладам займаюся. Калі вы бачыце каламбур, віншую. Ну, по типу, вы яго бачыце. Но я не магу іх перакладаць усе. Сказаць, што яны могуць памыляцца і быць вар'ятамі. Каталог украінскай лакалізацыі ігр. Так, там намяшаецца інфармацыя пра ўсю наяўнасць украінскай у гульнях. І калі гульня такая... І калі такая гульня звязана з Расіяй, яны таксама пазначаюць. Ага, окей. Вось Tiny Glade, карацей, нешта незразумела. І, на мой погляд, хутчэй куратар памыляецца. Ну, як мінімум, сувязь там такая тонкая, ну, як бы, гэта асабістае жыццё чалавекаў трэба ўжо літаральна глядзець па тыпу, а хто ў яго там бацькі, сябры, вось такое. Ну, вы бачыце, да гэтага ўзроўня абсурда, я як бы... Это не зусім абсурд, просто калі пра гэта невядома,
лезці ў гэта ўжо вельмі непрыгожа, на мой погляд. Ось. Ну, як мінімум з майго боку, а то я быццам бы калупаюся ў асабістых справах чалавека. Ну, ось. Так. Спытаць, ці ведаюць яго бацькі, дзе ён? Бацькоў ужо няма, магістры іх ужо забралі. Ён думае, што іх вылечылі ўжо. О, хлопча, у мяне для цябе дрэнныя навіны. Магчыма, яны чакаюць мяне дома. Так. Сказаць, што наш карабель быў атакаваны безданню блізка к... Але это не помер. Чаму это не напужаны? Угу. Прапанаваць яму пашукаць месца больш бяспечнае. Няма больш бяспечных месцаў. Гэта тое, што я маю на ўвазе, ты пабачыш. Ну так. Хлопча, усё дрэнна. Вось, па тыпу, гэты Фейн такі. Бракус Рекс, я яго пазнаю. Даволі непрыемны чалавек, нават для людзей. Так, а я туды наверх не забяруся, так? Без нейкай тэлепартацыі. У мяне патрэбны яшчэ адзін персонаж у паці і пальчатачкі тэлепартацыі. Ну ладно, мы гэта як дабяромся. Раптам яны чыталі Дастаеўскага. Ну, па тыпу, як бы абсурд можа неправільнае слово тут, так? Таму што я, ну, як бы у кожнага свая мяжа, правильно? Ну, па тыпу, кожны па-свойму вырашае. Вось, і таму... Опа, я толькі зараз разумею, што там ворагі былі. Вось, у кожнага свая мяжа, і кожнаму сваё вырашаць, і таму ніякай праблемы. Просто для мяне гэта ўжо трохі, скажем так, калі чалавек не свеціцца ў тым, што ён робіць нейкую халеру, вось па тыпу адкрытую, усе ведаюць пра гэта. Вось, то як бы, ну, астатняе гэта ўжо яго асабістыя справы. Калі, ну, невядома. Не, вядома, блин, з іншага боку, ёсць праца журналістаў, і зараз я думаю, такія журналісты часта дастаюць якраз такі тое, што людзі бы не жадалі бы паказваць іншаму сусвету, ну, усяму сусвету пра сябе, правильно? Так што я, можа, тут увогуле сам сябе закопваю. Як жа цудоўна, я сам сябе атруціў, і мне прыемна. Кайфы. Лёгка. Каточак стаміўся быць зоркай і вырашыў заснуць. Ну, і ён гэта... Ён насамрэч горача. Вельмі горача, і каты плавяцца, я плавлюся. Яны амаль не гуляюцца зараз увогуле. Улетку даволі часта такое бывае, што у катоў ніяк не выцягнуць на гульню увогуле ўвечары. Яны проста такія, можна, калі ласка, вось... Можна скончыць вось гэтай вашай хернёй, і можна, калі ласка, нас проста пакарміць. Такое прыкладна. О, мы у нас узровень, я толькі зараз заўважу. Так, а дзе там паглядзець? Персонаж? Не? Это схавацца? А дзе, блин, адчыніць інфармацыю па персонажу? Інвентар? Вось. Так, інтэлект. Атакі, якія забазаваны на інтэлекце і здольнасцях, наносяць на 10% больш пашкоджанняў. Канстытуцыя дае нам здароўе. Так, гэта вось зброя, якая, ну, ўплывае на зброю, гэта наша спрытнасць. Ну, яна не спрытнасць, а як яна? Па тыпу універсальнасць, можна сказаць. Можа пагаліць каточка? Не, гэта наадварот пагаршае сітуацыю, дарэчы. Ну, не галіце каточкаў. Ім будзе больш горача, чым зараз. Ось. Футра стварае такую... Пудра, як працуе, яно у іх, калі валасы выпадаюць, яно па тыпу пазбаўляе іх ад, ну, скажем так,
калі ўзімку, то іх ёсць пашорстак такі, так, які якраз такі ўцяпляе іх. Калі ўлетку яны скідваюць гэты пашорстак, і ў іх становіцца толькі як бы футра лёгкае такое. І яно працуе хутчэй як, ну, па тыпу, калі яны ляжаць на халодным, па тыпу адпачываюць, яны ахалоджваюць сваё футра, і ў выніку у іх ёсць падушачка вось гэтага прахалоды, якая з імі застаецца. То бок яны ахалоджваюць не толькі сябе, а яшчэ і футра. І футра яшчэ ўтрымлівае гэтую прахалоду даўжэй, чым скура. І таму, калі у вас, ну, як бы такая вось, ну, хутранька, яно як бы вам дазваляе яшчэ спакойненька перажываць, прасцей перажываць жару. Бо інакш арганізм іх не вельмі прызначаны для таго, каб балансаваць. У нас, мы як людзі, мы можам пацець усім целам, так? І мы можам скідваць тэмпературу праз пот. І нам якраз такі, ну, мокрае, скажем так, калі мы былі футраныя, то нам бы гэта толькі перашкаджала, так? У нас бы наша футра было бы мокрым, і горш бы станавілася толькі, сліпалася і больш утрымлівала цяпло. Каты не такія. Каты целам не пацеюць і не скідваюць цяпло. І таму не галіце катоў. Мокрасцю распрацоўшчыкаў нешта ў цютары сказаў наконт не вайны ў падтрымку расейцаў. Ну, глядзі, Пурбай, калі так, то, ну, чалавек мудак, і мы пра гэта ведаем, так? Калі б для мяне гэты спіс быў ачынены, ну, то бок куратар піша проста па тыпу, гэта расійская гульня, так? І ўсё. Табе няма тлумачэння чаму, хто і за што, то бок, ну, я не магу выносіць меркаванне сваё. Я ўвогуле, я вельмі падтрымліваю адкрытасць, як бы, за тое, што як гэта? Карацей, людзі не ідыёты. Не трэба за іх вырашаць і казаць, што штосьці лепей за штосьці. Скажыце факты. Ну, па тыпу, факты, яны... Кожны чалавек потым ужо сам будзе вырашаць, што з імі рабіць, правильно? Вы можете дадаваць сваё меркаванне на нейкія рэчы, напрыклад. Я магу сказаць, што мне падабаецца такая-то гульня больш, чым іншая, так? Але ёсць аб'ектыўныя рэчы наконт таго, па тыпу, любой рэчы ўвогуле ў жыцці. Я пра гульні тут раптоўна сказаў. Каб вы разумелі, проста пра любую рэч у жыцці у вас ёсць аб'ектыўная рэч, якая з'яўляецца фактам, так? І ёсць суб'ектыўная, па тыпу, ён дрэнны. І як бы я нават калі падтрымліваю нейкі пэўны бок і там меркавання, так, мне час ад часу вельмі не хапае фактаў, па тыпу, што сапраўды, ну, якая інфармацыя ёсць. І вось тут атрымліваецца, прыходзіцца куратар як бы ёсць, цудоўна, ён хаця б мяне дае адзначэнне, але няма празрыстасці інфармацыі, ён мог быць даны там абы за што. Ну, вось такое. Я не ведаю, дзе паглядзець спіс і чаму. Вось, такое вось мне не хапае. Валасы і футра выконваюць функцыю тэрмарэгуляцыі. Вось, ну, вось гэты пункт. То бок, не галіце каточкаў. Ім вы зробіце толькі горш, значна горш. Так, я казаў, што там два распрацоўшчыка. Вы можете самі пагулі, там жанчына і мужчына. Мужчына з польскім імем. Tiny Glade гульня, вы можете самі паспрабаваць сваё даследаванне зрабіць. Я знайшоў старонку LinkedIn аднаго і другога распрацоўшчыка. Абодва вучыліся і працавалі ўсё сваё жыццё па-за межамі Расіі. Ну, якім чынам яны як бы расійскія распрацоўшчыкі, я не ведаю. Студыя зарэгістравана, па-моему, у Нарвегіі. Можа быць, у Швецыі. Нешта такое, я памятаю, што скандынаўская краіна. Ну, вось. Згоден, было б няблага, калі падрабязнасці які былі. Вось гэтага больш за ўсё не хапае. Ось. Я каранёў расійскіх той студыі, там такім жа чынам я мог бы быць распрацоўшчыкам Tiny Glade, і у выніку, ну, і калі б я апынуўся ў гэтым спісе, як бы, хто бы даведаваўся? Ну, па тыпу, проста праз маё імя? То бок, ну, альбо што? Просто, што я як бы не бараню чалавека, можа, там рэальна такія праблемы. Просто інфармацыі для ацэнкі гэтага недастаткова. Ну, вось. Ну, для маёй ацэнкі, як бы. Яны ў куратарскім спісе сабе вырашылі нешта, і ўсё. Так. Прачытаць. Кніжачка. Вось, мы навучыліся рабіць новы прадмет. О, вавёрачка. Сэр Лора. Дарэчы, па-моему, сэр Лора за прадзаказ яго гісторыю ўвогуле. Глядзіце, гэта вавёрка у чэрапе нейкай істоткі, па тыпу як шалом апранутая, і яна сядзіць на шкілеце каточка. Вось такі персанаж. Паглядзі сюды, Керкус. Зноў гігант. Так, паглядзі толькі, гэты востраў поўны іх. Што?
Я б заўважыў, як ён лёгка разабраўся з слугамі вялікага жолудзя. Сапраўды, вельмі ўражлівая. Але гэта не прычына, не нагода, каб давяраць яму. Гіганты, як гэты, могуць знішчыць нашыя лясы. Яны ўвогуле прычына, чаму вялікі жолудзь адплочвае нам сваім гневам. Што? О, няўжо? Ты ўжо зусім згубіў усе свае 6 пачуццёў. Ты збіраешся, каб выкарыстоўваў гэтага гіганта як шчыт? Чаму б мне гэта зрабіць? Бачу. Які празарлівы ты мой Керкіс. Вядома, калі ён будзе перамагаць вялікіх прыслужнікаў вялікага жолудзя, ён зноў гэта можа зрабіць. Нам толькі патрэбна ісці ў яго вялікай шырокай цені і быць у бяспецы. Пасмеяцца сказаць яму, што ім будзе прыемна, каб ён ішоў у нашых ценях. Халера, ён размаўляе нашай мове, Кверкус. Цішэй, пакуль. Што ты маеш на ўвазе? Самы добры момант, каб пазнаёміцца. Ты жа добра ведаеш, хто я такі. Стары ты дурны кот. Вялікі сыр Лора. Найвялікшы з... О, прадставіце мяне гіганту. Я да гэтага рабіць не буду. Ты занадта шмат давяраеш незнаёмцаў. Мой верны, гэта як бы сцід, як бы конь. Ну, па сутнасці, мой какун. Не, мы дамо гэтаму гіганту ісці, і ў свой час мы вырашым, ці дастаткова ён заслугоўвае нашага даверу. А зараз наперад шчыт. Ідзі наперад, спяшайся, вялікі жолудзь нікога не будзе чакаць. Калі вы не размаўляеце жывёлкамі, то да вас проста раптоўна далучаецца сыр Лора і проста за вамі носіцца, і ўсё. Якое тлумачэнне? Ніякае тлумачэнне, проста ходзіць за вамі. Гэта самае, гулец, тут, разумееш, з беларусамі ўсё як бы, ну, я як бы магу зразумець, калі беларусаў гэта запісваюць. Я магу паразумець, чаму, так? Таму што глобальна, з гэтага пункту гледжання, плаціш падаткі ў Беларусі, гэта грошы ідуць на забойства цябе ж, ну, вось і ўсё. Ну, вось так, самая простая элементарнейшая логіка. Дарэчы, я так і не падвысіў сабе ўзровень. Гэта вельмі простая логіка выжывання. Калі ты не дапамагаеш нічым, то ты як бы, ну, ты не карысны. Вы бачыце, у гэтым выключна логіка карысці. Калі ты не дапамагаеш, ну, калі хтосьці змагаецца за пэўную справу, так, і ты не дапамагаеш, хаця бы стаеш у старонцы, гэта не блага, але калі ты хаця бы трохі можаш, хаця бы не напрамкі дапамагаць таму, хто забівае цябе, ты небяспека. Ну, ты непрыемнае слово вораг. Што б ты не рабіў з гэтым? Таму што ты дапамагаеш як бы ворагу. Ну, ты не напрамую падаткі плаціш, альбо штось такое. Калі ты дапамагаеш, цудоўна. Калі не, тут людзі спрабуюць вырашыць рэальна проста бягучую праблему, так? І таму ўжо этычнасць гэтага адсутнічае ў гэтым. Тут не пытанне этычнасці, тут пытанне выключна выжывання. І выжыванне вышэй за этыку. Ну, тут мы нічога не паробім. Ось, таму я магу паразумець, калі людзей запісваюць у гэта, ну, па тыпу, у гэты спіс куратараў могуць запісаць па тыпу чалавека, які нават, ну, па тыпу, проста жыве, скажем так. Калі проста па этнічнаму прызнаку, калі ён у іншай краіне, калі плаціць падаткі ў іншым месцы, калі не мае сувязі, то гэта так, гэта дзіўна. Вось, гэта не дапамагае, таму што яны так у украінцаў могуць пачаць трапляць. Ну, просто по типу, у тебе імя, там, альбо бацькі, там, расейцы, але ты, ну, украінцы, як бы, і, ну, усё жыццё ж пражыў у краіне, і меркаванне твоё выключна праўкраінскае, і ты, як бы, трапляеш у спіс, з якога потым цябе, як бы, і праблема ў цябе потым.
Ну, карацей так, тут якби ёсць такая праблема, але зноў жа часта ў гэтыя моманты людзі просто не разбіраюцца до конца. Тут ужо хутчэй інстынкт бей альбо бягі, ён раней адбываецца, чым, скажем так, разважанне. І ў прынцыпе гэта зразумела. Я разумею. Бачыў спідран, калі з Сір Лорам пачаць першую размову пад канец гульні? Не. Не бачыў. Я спідрана не вельмі... Ну, я не глядзеў шмат стрымоў па гэтаму самому, па Divinity. Так, давайте-ка, я так і не прачытаў, што мне дзе што робіць. Гэта у нас інтэлект, канстытуцыя. Добра. Памяць. Колькі мы можам запомніць заклёнаў, так? Для больш, ну, больш, скажем так, вы можете быть, есть розница паміж тупым ваяром і разумным ваяром, потому что мы будем памятаць менш здольнасцяў сваіх. Дадатковы слот, один пункт, один слот, правильно? Окей. Верагоднасць крыта і ініцыятывы. Нам здольнасці прыйдзецца запамінаць. Я не ўпэўнены, дарэчы, у нас і зараз колькі заклёнаў-то запомнена. А як гэта ўсё... Так, трэба лезці ў дзённік, мапа, панель крафта, здольнасці вось яны. У нас есть яшчэ один пункт, які мы можам заняць. Выкарыстана 3 з 4. Катусь. Вы паглядзіце на яго. Карацей, глядзіце гэты спіс, але намагайцеся праверыць самі. У ідэале не давярайце нічаму. Ну, па тыпу, ёсць такая праблема ў сусвеце, як бы, не праблема, а просто вось, па тыпу, ён так, на жаль, працуе. Што, так, вам патрэбна правяраць усё, нічаму не давярайце, пераправярайце ўсё. Гэта будзе трэніраваць вашу, як бы, здольнасць крытычна думаць, так? Ну, калі вы не давярайце, ўсё пераправярайце. Вядома, што так жыць незручна. Вось і ўсё. Ну, па тыпу, гэта правільны спосаб, каб вы былі больш свядомымі, але, на жаль, гэта так жыць яшчэ незручна. Значна зручней, канешне, жыць, калі вам просто кажуць, што рабіць. Вось такія дзве супярэчлівыя, як бы, рэчы. І, на жаль, ўсё пераправяраць у вас просто не атрымаецца. Калі вы будзеце правяраць кожны факт, які вы вывучылі ў школе, вы згубіце ўсё сваё жыццё на пераправерку ўсіх фактаў, якія агульнавядомыя. Вы просто закапаецеся ў гэтым. Таму абірайце, што вы пераправяраеце, калі гэта важна для вас. Некаторыя рэчы варта пераправяраць, некаторыя не варта, але толькі вам вырашаць, якія рэчы варта вам пераправяраць. Толькі вы можете за гэта адказваць. Так, я так і не абраў сабе. Я думаю, памяці сабе набраць, але пашкоджанню таксама не блага. Ну, ты катусь такі ўжо. Давайте адзін сюды, адзін сюды. Вось так зробім. Ён жа не дасць мне пакуль, мне няма слота за гэтага не з'явіцца, правильно? А не, слот з'явіўся, вы глядзіце, у мяне зараз... Так, 2 вольных месца цудоўна. Гэта тое, што мне патрэбна. Я прайшоўся па беларускім гульням, якія змог узгадаць, толькі адна пазначаная куратарам, і пазначана, што менавіта беларуская гульня, а не расейская, мяне завальняе. Ага, добра. Там проста ёсць адна гульня па тыпу... Зараз, я каб узгадаць. На выхадзе амаль кіберпанкаўская такая гульня па тыпу як 2D-платформер у кіберпанке. Хто ведае назву, я зараз не ўзгадаю. Вось. Таму, калі вось калі вы памятаеце назву, вы можете яе пагугліць. Па-мойму, яна была адзначана, калі я апошні раз правяраў, яна была адзначана як расійская гульня. Яна ўсё яшчэ распрацоўцы, але яна не расійская гульня ні разу. Опа, каток. Яго вочы затуманены і шэрыя. Але ён вельмі уважліва на вас глядзіць. Што? Як я... Эй, спыніся хадзіць за мною. Сказаць, што гэта не мы за ім ходзім, і гэта ён до нас падышоў. Што? Не, гэта не можа быць. Я не магу. Эй, спыніся хадзіць, спыніся ўжо за мной хадзіць. Пытайце ўсё яго ў парадку. Так, в парадку, я в парадку. Я просто не ўпэўнены, ўсё як быццам быў у тумане. Пытаць, адкуль ён.
but his eyes lose focus, and with a jerk he turns. Кот адчыняе свае вусны, быццам бы збіраецца нешта сказаць, але яго вочы згубляюць канцэнтрацыю і трохі як гэта? Дзёрнуўшыся, ён адварочваецца ад вас. Ну, ўжо паразмаўляць? Каток не зусім разумее, што адбываецца. І вось зноў, у мяне цэлая калегія ўжо збіраецца са мной. Replaced. По-моему, replaced. Так. По-моему, яно. Я назву не вельмі памятаю. Я сам узгадываю. Так, чэрап нам не вельмі патрэбна. Рыбанька. Давайте сабе. Усё ж таки возьмем ляжаначку. Што ты ведаеш пра EL2CPP у Unity? EL2CPP... Ну, я разумею, што такое 2CPP, EL... Я не упэўнены, што гэта такое, але, ну... Конвертер у гэта самае у C++ нейкі на Unity. І Mono, ты маеш на ўвазе Mono Behavior, які рэдактар і на якому пабудавана ўся Unity? Ну, калі што, у мяне ёсць пара мелкіх гулін на Unity. Я даўно рабіў уж яшчэ ва універсітэце, то бок дзесьці там даўно, карацей, гадоў больш за 10 гадоў назад. Я трохі разбіраюся ў Unity, у гэтым самым, у тым, як ён працуе, у рухавік, якія праблемы ў яго ёсць, так што, ну, я магу адказаць на пытанні, але мае веды састарэлыя на 10 плюс гадоў. Вось, так што яны як бы паўактуальныя. Мне б галоўнае, каб яны хаця б не пазначалі беларускія гульні як расійскія. Вось, тады так. По типу. Я лічу, што чым больш інфармаванасць, тым лепей. По типу, няхай проста будзе праінфармавана. Тады цудоўна. Так, давайте... я яшчэ ўсё яшчэ не палепшыў. Усё, у мяне там яшчэ нешта. Так, зброя. Не, давайте, у нас мы валодаем зараз піракінезам, мы валодаем зараз геамантіяй, так. Гэта дазволіць нам вывучаць больш высокія здольнасці, так. Для нашых мэтаў геамантію, ну, геамансер нам патрэбны, каб лячыцца. Піракінез, каб наносіць пашкоджанне, а гэтыя два элемента добра паміж сабой сутыкаюцца, так? Што б мне такога зрабіць яшчэ? Давайте. Ну, некрамант можа быць. Можа быць, але я магу сам сабе шкодзіць, і мне не ўпэўнены. Давайте. Я возьму геаманта зараз. Потому что я ожидаю великие плямы отруты рабіць, по магчымасці. Я не памятаю, что там за экран такі. Веды давайте узлом, потому что мы можем отчинять дверки. Правильно? И с чырвоным прынцыпам паразмаўляем. Это той самый з корабля. Угу. Сустрэць яго, ну, павітацца з ім і сказаць, што мы шчаслівы пабачыць, што ён перажыў крушэнне корабля. Так, вы бачыце, чат далёка ўбег, я не ўсё паспеў. Так, Белэш на сваім канале запускала саундтрэк эмбіентавы ад Replaced, да Replaced. Хоча жыць файна. Replaced выглядае файна. Мне шкада трохі, што яна затрымліваецца, гэтая гульня, таму што, ну, як бы шмат чаго адбылося, і зараз студыя там увогуле пераехала, па-мойму. Ну, карацей, праблемна зараз распрацоўваць гульні ў нашым рэгіёне трохі. Ну, як трохі, нармальна так складана. Вось, і, па-мойму, яны з'ехалі з Беларусі, па-мойму, штосьці такое. Я не ведаю, карацей, распрацоўка падзацягнулася, і як бы гульня чакалася яшчэ ў 20-м годзе, але, як вы бачыце, мы ў 5-м годзе, і ўсё яшчэ яны пакуль не выйшла. Пра гэтыя дзве халеры я высветліў, чаму мой белусілятар проста не запрацаваў, і разрабы перайшлі з Mono на EL2CPP. Мае праграмы былі накіраваны менавіта на Mono. Угу. Ну, окей. Як бы праблема, калі, ну, як бы віншую у сусвеце модынга. Па тыпу, у любым, што б ты не рабіў, табе няма гарантыі, што заўтра твой мод будзе працаваць.
Ну, гэта праблема для любога модера, і, на жаль, не пазбегнуць. То бок, што б вы не рабілі, рухавік, яны могуць змяніць рухавік, яны могуць абнавіць рухавік, і ён можа мець іншыя падыходы. Гэта патрэбна падтрымліваць, і вам падтрымліваць літаральна, ну, як, ну, нармальна, так, карацей, працы можа наваліцца. Таму некаторыя там моды не падыходзяць да пэўных версій гульні, яны разваліваюць гульню альбо нешта такое. Распрацоўшчыкі нешта змянілі, вам прыйдзецца разабрацца, што яны змянілі, чаму ваша штука не працуе, магчыма, поўнасцю змяніць і перарабіць па новай. Так што, ну, гулец, вы бач, гэта сусвет усяго моддинга, не толькі перакладаў. L2CPP — гэта тэхналогія, якая канвертуе C# у C++, альтэрнатыўны машынны код. Лагічна, у прынцыпе. Я не ведаю, чаму яно не можа проста скампіліраваць C# адразу машынны. Ну, па тыпу, як можна, няўжо гэта спроба выйграць яшчэ трохі эфектыўнасці. Проста, калі напрамую канвертаваць C# у CPP, то атрымліваецца так, што вы атрымліваеце сабе яшчэ праслойку таго, што можа працаваць неправільна. Я не вельмі упэўнены, навошта гэта рабіць. Ну, ладно. Я зразумеў, яны абодва робяць адно і тое ж, проста што менш аптымізавана. Ну, окей. Некраманты ж яшчэ можна пераводзіць урон па ворагу у плюс N адсотка для свайго здароўя. Некраманты гэта добра, але я баюся, што мой фейн будзе паміраць ад гэтай некраманты. Я вось гэтага баюся. Я ж undead, я ж могу сам сябе забіць лячэннем гэтым. Ну, я пакуль браць не буду, потым, можа, вазьму адзін пункт, каб проста паглядзець. Вось, але мне падаецца, я сам сябе заб'ю гэтым. Так, я перажыў. Ён удзячны за тое, што мы дапамаглі выратавацца. Hand over heart, he salutes you with a bob of the head. More than a nod, though less than a bow. Але ён сваю ўдзячнасць, ён жа у нас арыстакрат, ён сваю ўдзячнасць паказвае трошкі па незвычайна. Ён вельмі ўдзячны, насамрэч, для ўзроўня чырвонага прынца, ён вельмі ўдзячны нам за тое, што мы яго выратавалі. А дзе ён толькі трохі ківае галавою, гэта, ну, па тыпу больш, чым ківок звычайны галавою, але гэта ён і не пакланіўся. Yes, I'm sure you've all the makings of a hero and all that, but let's not get carried away, shall we? Now then, if there's nothing further. Я вось думаю, каго мы возьмем у паці, так? Чырвоны прынц, насамрэч, самы першы, каго мы можам сустрэць, так? Але тут недалёка да астатніх. Я думаю ўзяць чырвонага прынца зараз. І я думаю, я жадаю канфлікта з эльфікай паглядзець. На жаль, мы сёння, я толькі зараз паглядзеў на час, мы ні халеры не паспеем. Пытаць, што ён тут робіць на гэтым камяню. Ён проста на хвалі глядзеў, цудоўна. Драматычна ўздыхае. Скажы мне. Скажы, што ты бачыш, калі ты кідаеш позірк на гэты акіян? Сказаць, што мы памятаем пра Кракена, вось гэта... пачакайце-ка. Ну, вось карацей пра папередні напад. Мы разам трохі глядзім на гэты акіян. Што да мяне, калі я гляджу на гэтую шырокую прастору перад намі, я бачу імперыю. Я бачу кантыненты, звязаныя на якіх знаходзяцца вельмі моцныя гарады. І мяккія, як яны? Усё, не. У спякоту перакладаць з ангельскай яшчэ і такую не самую простую мову мне мозг ламаецца, не? Так. Когда што празніклы рай, ён расказвае. Мы такія, што ты маеш на ўвазе наконт згубленага рая? Ён такі, што ты маеш на ўвазе, што я маю на ўвазе? Я маю тое, што я маю на ўвазе. У мяне была літаральная імперія, якую я згубіў. Нагадваю, там рэальна прынц. Добра, гэта некраманта мяне не заб'е.
Бо бач, гулец, вельмі ад тэмы адлучаемся, вельмі далёка заходзім па тыпу нюансы Unity, гэта лепей рабіць на стрыме пра пераклады гулін, я не ведаю, ну то бок сваё месца, мне складана на гэта размову падтрымліваць. Ось, але так, ну, по тыпу, тое, што ты кажаш, гэта літаральна абнавілись, і такое будзе. Ну, такое будзе просто ў любы момант можа адбыцца. З Disco Elysium трохі пашанцавала, што, ну, по тыпу, мы не свежы там гарачы пераклад робім. Мы робім пераклад на гульню, якая, хутчэй за ўсё, застанецца ў тым выглядзе, якая яна ёсць, назаўсёды. Яна не будзе змяняцца. Хто мае на ўвазе? У сэнсе, хто мае на ўвазе? Я маю на ўвазе. Я маю на ўвазе, Чырвоны прынц мае на ўвазе, што Фейн мае на ўвазе. Я згубіўся трохі ў гру. Ты што, сапраўды не ведаеш, хто я такі? У нас ёсць, мы же трошкі, мы ж адукаваныя, так? Чырвоны яшчар. І гэта хутчэй за ўсё значыць толькі адно, ты вядомы Чырвоны прынц. Ён самы. Я Чырвоны прынц, захопнік усяго, як гэта, гаспадар сусвету. Спаус, гэта па тыпу муж, ну карацей, як яна, муж сонца, скажем так. Вядома, што ты ведаеш пра мяне. Атрымліваецца невялічкая пауза, падчас якой яго это грандилокент. Блин, ну карацей, як яна, важная поза пакрыху здуваецца. I must own up to the fact that I find myself rather in between all-conquering and world-taming opportunities. Але я павінен сказаць, што зараз я знаходжуся ў такім моманце паміж усім захапіць усё і гаспадарству светамі магчымасцямі, якія ў мяне ёсць. Так жа вяліка, як і мой лёс, крыху спыніўся, ну як бы прыпыніўся, скажем так. Не бянтэжся, таму што трон, які мне прызначаны лёсам, будзе маім. Прапанаваць падарожнічаць з намі, каб атрымаць зноў назад той трон. Але адна умова, ён згодны. Па прычынах, якія я не магу зараз вам сказаць, і мне патрэбна, як гэта, сновідцам, пабачыцца са сновідцам. Наколькі мне вядома, адзін з іх можа знаходзіцца на гэтай выспе. Абяцай мне, што мы наведаем яго. Абяцаем. Там даволі цікава, мы, у прынцыпе, тады сабе ускладняем трохі жыццё тым, што мы будзем гэтым... Ну, карацей, спойлеры. Але для таго, каб гэты сновідзец працаваў увогуле, яму патрэбны наркотык. Гэта наркотык ёсць у чэла, які як бы ключавы для нашага праходу далей. Вось, і калі мы жадаем выратаваць усіх, то там даволі няблага прыйдзецца так расцягнуцца, акрабатыку дыпламатычную зрабіць. І забіць пару чалавек, якіх вось гэтага чэла, які будзе вельмі складана забіць. Цэлы месяц не хочацца губляць, канешне, але гэта не год. Ну, глядзі, я... На жаль. Ты можа такое адбыцца, што ты можаш згубіць больш. Вось, месяц працы згублены у модинге, гэта недахоп модинга ў тым, што это якраз такі, калі распрацоўшчыкі не прадстаўляюць сваю API нейкую, ну, свой доступ да гульні і інструменты для модинга, калі іх няма, амаль заўсёды ты знаходзішся ў гэтай шэрай зоне, што як толькі распрацоўшчык абнаўляе хоць любое мінімальнае абнаўленне робіць для гульні, ты губляеш усё. Ты можаш згубіць проста ўсё нахрен. Твой мод можа просто абсалютна ад пачатку до канца не быць не падтрымліваемым, альбо тэхнічна нерэалізуемым. То бок, літаральна проста закрытая яго магчымасць. Вось, гэта самае. Колькі модаў бачыў, колькі модаў закрывалася, ну, па тыпу за гэта. А Серлора мае на ўвазе? Вядома, мае на ўвазе. Мы ўсе маем на ўвазе.
Так. Сібіл не ухваляє. Там, до речі, їх можна посябравати. Там конфлікт нормальний такой паміж Сібілою і Червоним принцем. Але у мене атрымлівалася, я не ведаю, яким праходжаннем, магчыма ли гэта зрабіць зараз, але їх можна посябраваць. У пэўным сэнсе, вядома, наколькі гэта магчыма ў іх канфлікце. Перад тым, як мы пойдзем сказаць яму, што ён павінен ведаць о том, што мы насамрэч undead. My word, how you do astound me. Come now, did you really think a handful of linen towels? Ён такі, ты што, думаў, што сапраўды трохі тканіны можа падмануць мяне. Але не бянтэжся. Я вучыўся магіі шмат гадоў, а уключаю ў сябе некраманту і дэманалогію. У мяне няма ніякіх prejudice, як яно. Слово забыўся. Я насамрэч падтрымліваю выключнасць ва ўсіх рэчах. Твой сакрэт са мною ў спакоі. А зараз, калі мы ў гэтым разабраліся, у першую чаргу... Гэта складана проста перакласці, але сэнсу не той каб шмат. Ага, ён прынароджаны баец. Давайце няхай будзе. Ён больш за ўсё ў гэтым валодае, і няхай ён гэтым займаецца, он будзе нашым вайром. Правільныя формы, так як да яго звяртацца. Ваше спадарства... Як гэта? Блін, карцей, у мяне зараз сінонімы на гэта не ідуць. Я выбачаюся, я проста расплаўлены ўжо. Так, найбольш фрывольны варыянт. Мілорд, добра. Перадузятасці, дзякуй вялікі, што ратуеш. Вось табе мой досвед. Калі гульня не на мона і не пампуера і панчер. Глядзі, я ўвогуле не давяраю гэтым самым... Я не давяраю праслойцы паміж мною і гульнёю. То бок, калі мне патрэбна для мода зрабіць палагацца яшчэ на іншы мод, яны могуць дапамагаць для вельмі моцнай змены гульні. Але звычайная змена тэкста, гэта, ну, па тыпу, сам тэкст, па тыпу, як факт, так? Мне падаецца, калі неправільная версія гэтага, ну, моды, які там, апішкі, якую... Ведаеце, ёсць, карацей, праслойка модаў, якія дазваляюць рабіць іншыя моды. Я бы да іх звяртаўся толькі тады, калі тэхнічна немагчыма рэалізаваць тое, што я жадаю. Вось. Да пераклада я не думаю, што гэта патрэбна. Проста гэта займае больш часу. Ну, тэхнічнага. Вось. А так можна карыстацца дадатковымі праслойкамі, якія, напрыклад, дапамагаюць паскараюць гэты трошкі працэс. Вось. Такая справа. Дадатковыя яшчэ пратаколы і патрабаванні. Падар яшчурка, вось і будзем кланяцца яму. У нас дадаўся чырвоны прынц, які будзе нам гэта нахабным, каб здае ён які нахабны, і будзе нам трындзець аб тым, як правільна да яго ставіцца яшчэ. Так. На прынца можаш кінуць некрамантую, калі будзеш рабіць білд берсерка, стоячы ў крыві хіліцца. Я пакуль білды зараз... Камон. Я не буду зараз нават замарочвацца і блізка. Вось тут самая праблема. Туды зараз не залезці аніяк. Вось. І туды можна залезці толькі дзякуючы гэтым самым пачаткам тэлепартацыі. Калі гуляць на высокай складанасці, нам нельга зараз ісці куды, дзе пачаткі ляжаць. Потому что, по-моему, там ворог, якого мы не пераможем. Зараз. Калі мяне памяць не падводзіць. Не яно. Альбо я памятаю дрэнна. Пачаткамі тэлепартацыі можна прайсці востраў вось праз гэтае месца. Калі вы не ведалі, ну, я думаю, што вы ведалі, тыя, хто гулялі ў Divinity Original Sin. А ёсць чалавек, які дае квест на... пачаткі тэлепартацыі былі з'едзены кракадзіламі, і у кракадзілу можна дастаць пачаткі тэлепартацыі, і дзякуючы пачаткам тэлепартацыі вы можаце закінуць сваіх персанажай вось туды і ў выніку скіпнуць большую частку вострава. Але не ўвесь, на жаль.
Так, а чырвонага прынца адчэпім? Ён жа адчапіўся, так правильно? Могу лезці на... Не адчапіўся ён, не галера. О, вось, зараз адчапіўся. За пачаткамі яшчэ збегаем, это яшчэ паспеецца. Давайте, я не ведаю, у мяне досвід падзяліўся? Так, мне досвід падзяліўся, ўсё, за фейна можна спакойна тут патусіць. Дзяўчынка плача за карзінкай. Спытаць, што здарылася. Яна супакоюецца, і ей, падаецца, падабаецца ваша прысутнасць. Яна глядзіць на вас з зацікаўленасцю. Што цікава, калі вы за чырвонага прынца гуляеце, то яна баіцца яшчураў. Вы за яшчура не можете да яе нармальна падысці. Містик, спытаць, ці ёй патрэбна абдымашка. Яна ківае і падыходзіць до нас. Пакуль вы трымаеце яе дыханне супакоюецца і запавольваецца. Яе мокры твар, як это, мокры на вашай шыі. Зараз цікава, мы-то андет, блин. Мы-то зараз ад яе схаваны, яны не ведаюць, што мы андет. Мне па тыпу накінуты на мяне капелюшык, у мяне карціні заўважненька. Яна дала нам нешта? Яна дала нам кнігу. І мы атрымалі што досвіду. Неблага. Так, а што я там атрымаў-то? О, дзённік Фейна. Што? Дэталі увогуле інфармацыі пра смяротныя расы. Яна нам нешта дала, я толькі не заўважыў, што... Ну ладно. Не, пачакайце, калі гэта была кніга, гэта ж важна, правильно? Капітан Кальвін, гэта можна тут куди рэчы выкінуць. Наш нічога не каштуе. Один золоты. Ну ладно, возьмем назад, продадим. Журнал. Дзённічак. Хтосьці маляваў цмока ў кнізе. Я не ведаю. Ну ладно. Слухайте, глядзячы просто на час. Мы літаральна толькі закранули гэты востраў. Мы літаральна закранули востраў толькі сам пачатак. І у ім яшчэ да халеры ўсяго мы нават не ўвайшлі ў сам форт радасць. Тут недалёка, як бы, да яго ўвахода, але пра тое, што глобальна востраў падзелены, скажем так, на 3 часткі, якія вы будзеце даследаваць. Гэта знешняя, як бы, частка вострава. Гэта вось гэта, я бы сказаў, канец нават вострава, ён вось тут будзе. А, не, пачакайце, не, там канец даволі вялікі. Яны змянілі, там раней быў выхад з форта радасць, быў даволі кароткі выхад. Вось. Вітаю рэйдераў, вітаю дзеда Максіма. Мы, насамрэч, не вельмі надоўга. Мы гуляем у Divinity Original Sin. Я ўжо гуляў яе шмат разоў, пачатак канкрэтна, і ведаю яго даволі добра, але гуляў яе яшчэ, калі яна гульня актыўна змянялася і распрацоўвалась. Таму ў мяне блытаніна трохі ў галаве. Дык вось, глядзіце, у нас ёсць пачатковая вось гэта лакацыя, плюс яшчэ да таго, як мы ў форт рады запустим. Тут все якраз такі знаходзяцца ўсе людзі, каго сюды адпраўляюць. Вось, потым сам форт радасць, і там кабзда, там змрочная кабзда. І потым, калі мы за яго выходзім, яшчэ вось тут даволі вялікая лакацыя на выхад. У выніку мы толькі закранулі самы пачатак гэтага вострава. Самае хуткае, як я казаў, самае хуткае, за колькі я праходзіў яго, гэта было 4-5 гадзін. Але я літаральна амаль не спідраніў, а проста бег літаральна ў кропкі, каб прайсці яго хутчэй. Бойкі, і гуляў я на высокай складанасці, таму бойкі я не мог прайсці ўсе, калі пажадаю, мне патрэбна было сканцэнтравана абіраць толькі ты, якія рэальна магу зрабіць. Вось такая вось штука. Так што, ну, мы толькі закранулі. Дзякую вялікі, што яшчэ галасуйце, далей прасоўвайце Divinity Original Sin 2, бо за адзін стрым мы нават толькі дакрануліся да гэтай гульні. Вось, я на гэтым буду захоўвацца і буду перадаваць вас далей. Я не ўпэўнены, хто ў нас чым займаецца. Дарэчы, вітаю антаганістачка у суполцы. Мы будзем насамрэч ісці далей, таму што мне патрэбна ісці на працу. Працаваць таксама патрэбна, хоць і спякота. А хто ў нас ёсць? А нікога няма. Блін. Ну, што рабіць? Тады я вас на гэтым пакіну.
Я жадаю вам добрых выходных. Магчыма, я сёння ўвечары запушу стрым па Clair Obscur. Будем праходзіць дадатковыя квесты далей там на гэтую вежу драўляную лезці, а то мы там ледзь лезем на яе. Зноў жа, гэта будзе выключны стрым па дадатковых квестах, так што калі вы прыйдзеце ў панядзелак, то вы альбо нічога не прапусціце, ну вы прапусціце толькі дадатковыя квесты. Калі ў горшым выпадку, як бы. Вось. Паглядзім. Вось. Але я не ўпэўнены, што гэта будзе, што будзе гэты стрым, бо зноў жа вельмі, горача. Я плаўлюся. Вось. Дзякуй вялікі за на портал 500 яшчэ адпраўляецца ў галасаванні. Дзякуй вялікі, яшчэ 100 адпраўляецца нават. Вас я на гэтым пакідаю, жадаю вам добрага дня і бонусныя дайсы, так, не прапускайце бонусныя дайсы, куды ж вы без іх. Вось, пабачымся з вами альбо сёння ўвечары, альбо ўжо ў панядзелак. У выходную, хутчэй за ўсё, стрыма запускаць не буду. На портал яшчэ 10 000 адпраўляецца. Не халеры сабе вы там панакідвалі. Вось, добранька. Добрага вам вечара.